Ёсць. Так. Яшчэ ёсць Shifting to the Backrooms, хоррор ад беларусаў. Але гэта ж далей эксплуатацыя ідэі бэкрумаў, не? Нічога не маю супраць, цудоўны YouTube хоррор, Backrooms, але мне неяк трошки дзіўна адгулень. Типу, ну, можа, мне не было з кім пагуляць, таму я і спакойна так, як бы, да такога ставлюся. Shifting to the Backrooms з анучкай. Ну, можа, давай-ка паглядзім. Просто она... Shifting to the... А, не, гэта не тое. Это не бэкрумоў. Хаця не, гэта... А, не, ну хаця бы візуальны стыль свой. Потому что большасці сваё тое, што адбываецца, гэта просто краду... Ну, бяруць ідэю гэтага... YouTube хоррора Backrooms і просто паўтараюць той же самы візуальны стыль і не даюць нічога новага, і, по-моему, гэта слаба працуе. Ну, як ідэя. З агучкай. Ага, добра. Так, добренько, давайте replaced. По гуку. По гуку нормально ці не? Скажите, калі ласка, мне. Ці гласней трохи зрабіць? Я не упэўнены. Так, все нормально. General беларуска. Вау. Спрашчаны shift не, мне падабаецца, што ёсць. Блин, слухайте, мне падаецца, гэта нават шрифт. Я магу памыляцца, але мне падаецца, гэта шрифт, які яны самі ўвогуле малявалі, таму што мне падаецца, на беларускай няма такога шрифта ўвогуле. Так, добренько. Клавиатура, качок, бла-бла-бла. Ну, там разберемся. Контроллер, а, вось. Напарник. Там такое есть. Рух, бла-бла-бла. О, і PlayStation-овський геймпад ловить добре. Одразу. А то мяне напружує, коли подкастки ідуть на Xbox-овський геймпад замість этого. Полетели. Ну, кайфово. Не, я ожидаю зараз просто, типу, усе гульні на беларускай, калі ласка. Можна мне без... Просто прям зручненько. Прям зручненько. Стрыміць кайфово просто у 10 разоў. Это вельмі ўплывае. Паўночнаамерыканская асацыяцыя гэта трак внедорожнікаў, карацей. Так, Рыч, актуалізацыя нашага статусу. Наша праца ў карпорацыі Фенікс, моя як штучнага інтэлекту і твоя як майго стваральніка і аператара Уоррен была бездакорная да сёння. Гора за смерці Стывена, твайго адзінага сябра і партнёра, які дапамог стварыць мяне, выклікала крытычную перагрузку, якая падарвала мае серверы. Пашкоджаны нейронны інтэрфейс нейкім чынам перанёс мяне ў твоё цела, Уоррен. Атрад службы ліквідацыі пашкоджанняў прыбыў у ахопленую агнём лабараторыю не для таго, каб дапамагчы тым, хто выжыў, а каб іх знішчыць. Нам давялося ратавацца. Праз уцёкі мы апынуліся за сцяною Фенікс-Сіті. Нашыя прыярытэты выжыць, вярнуцца ў лабараторыю, вярнуць табе цела і раскрыць матывы карпорацыі Фенікс. Зразумеў. Уі. Ну, кайфуй. О, там, блин. Прыемная тактыльная вібрацыя. Уі. Што я яшчэ магу тут тыркнуць кнопачку? Оп. Блин. Дарэчы, няма гэтага самага перакладу. Не працуе? Phoenix Portable OS. Блин, ён такі яшчэ кіберпанк, такі 80-х, ведаеце? Музыка, туториал, органайзер. Верніце ў Фенікс-Сіті. Сканы. Тут яшчэ, да, халеры. Паліцейская пальная зброя, Хакслі. Медстым. Шматразовы шпрыц. Успомін таго, хто выжыў. Не, вы ведаеце, нататкі мы зараз чытаць не будзем ўсё гэта. Я думаю, гэта варта разбірацца ў сюжэце ў момант, калі гульня поўнасцю выйдзе. Але ж, ну, гэта прям, ну, кайфы. Так, тут, вядома, ну, яшчэ нічога не адбылося. Ага. Добра, я лепей перасклад. Зразумеў. Ну, мы прям цяжкі персонаж такі, прям ёсць імпэт. У архівах сцвярджаецца, што тых, хто жыве за межамі гарадскіх сцен, забяспечваюць усім неабходным, але гэтае месца разбуранае.
Мне падабаецца, што яны не пачатак нам выдалі гульні, а кавалачак усярэдзіны з угодзінамі. Я не ўпэўнены, што мне прям падабаецца гэта. Таму што такое адчуванне, што, дарэчы, ну, з таго, што тут як бы... Хаця я не ўпэўнены. Ну, адчуванне, што проста ў пачатку будзе кат-сцэна нейкая. То бок гэта не сярэдзіна гульні, я думаю, што будзе проста кат-сцэнка нейкая, таму што ўсё яшчэ ёсць навучанне. Гэта момант туторыяла, гэта не сярэдзіна гульні. У сярэдзіне гульні такі сегмент рабіць, які па сутнасці сегмент навучання, гэта трошкі дзіўна. А гэта літаральна навучанне. Вось. Ведаеце, што мне нагадала раптоўна? Была гульня пра зомбі-апакаліпсіс, такі жа падобны скроллер, толькі ён не ў піксельнай графіцы быў. Каб вы маглі больш падрабязна азнаёміцца з баявой сістэмай рэплэй, то дэманстрацыйнай версіі прадстаўлены функцыянал пісталета Хакслі, які адкрываецца на пазнейшым этапе поўнай версіі гульні. Базавая атака, контратака, скачок ухілення, залп дабівання, аднавіць здароўе. Добра. Вы можете адкрыць даведку па кіраванню ў любы час, націснуўшы кнопачку прыемнай гульні. Зразумеў. Святло прыгожае. Ну, візуальна прям салодкае. Але гэта было... Так, пачакайце-ка. Зараз разабрацца. Так, я зараз мяне адпінаюць. Я зразумеў, як пісталетам карыстацца. Блин. А як страляць? Вось гэта зараджанае дабіванне з пісталетам. Усё, зразумеў. Усё, я разабраўся. Я просто таки думаю, ў сэнсе, дзе мой пісталет? Ён... Воу! З падскокам удар. Вау! Панеслася. Усё, зараз разбяромся. Гэта дабіванне на пісталет. То бок, я па сутнасці зараджаю сабе злева знізу шкалу стрэла, і таму стылёвая такая бойка атрымліваецца, таму што ў дынаміцы твая моцная атака гэта якраз таки дальнабойная атака. Так. Разбіраюся пакрыся. Кайфово. Ведаеце яшчэ, якая цікавая, ну, што нагадвае, насамрэч, ну, я ведаю, што яны абсолютна паралельна распрацаваны былі, але Hell is Us. Нешта такое, ведаеце, закінутае чалавечае ў той жа момант, нейкае закінутае абсолютно, вось такое вайб ёсць. Лес, вось гэта ўсё. О-оу. Это за мною? Оу. Бежим. Это за нами. Ці можна яшчэ ярчэй зрабіць, нічога не бачна. Выбачаюся. Мне насамрэч самому цёмненька. Так, яркасць. Раптоўна. Ну, то бок вы бачыце, так? Я переключаюся вось так, і на быццам з мяне здымае фільтр. Я вось так зраблю вам. Мне так будзе... Мне соненька прасвеціць яшчэ таксама. Снайпер тэрмітаў. Трымаць чортову машыну роўна, я не паспеў прачытаць. Гэтыя людзі пагражаюць нашаму існаванню. Нам трэба быць асцярожнымі, каб выжыць, Уоррен. У нас зараз стелс будзе? Так, у нас стелс-сегмент. Соніка і кіберпанк не сумяшчальны. Ну, так, трохі. Але, ну, я думаю, вам ужо значна лепей бачна. Таму што... Оп. Шукае нас. Нам трэба прыстасавацца да рытму светлавога прамяня, Уоррен. Оп. Там той чал нас не заўважыў, добра. Там банда нейкая. Блин, мне падабаецца гэта асяроддзе. Яно прям мелкія дэталі, нейкія сусветы расказваюцца пра гэтыя дэталькі. Тут шмат прям намаганняў аддано.
Это зауважно. Так, почекайте-ка, я туда не могу залезть? А, не могу. Я подалося. Это мясцовое становится все больше вороже, и все ж нам удается выжить. Поведомление об усялении. Добро. Я не буду читать гэты нотаточки усе, потому что я зноў жа я лічу, што сюжет паглыбляцца лепей, калі у нас прям полная гульня будзе. І я думаю, што гэта реально пачатак гульні, просто нам не хапае кат-сцэны і можа быць яшчэ нейкай часткі туторыяла. Вось, потом вось гэты сегмент і там глыбей далей пакрасіў гульню. Так. Мне патрэбна нешта наладзіць сюды, так? Ці не? Не, падаецца не. А есть бег такая штука, не? Как это и есть наш бег. А як? А што я павінен рабіць? Ну, я бачу, што туды наверх мне патрэбна, так? Але... Мне падсунуць штосьці? Ну, я ж не бачыў там нічога падсунуць. На якім моменце зламаю гульню? На любым, насамрэч. На любым. Да няўжо, тут же няма нічога, што можна цягнуць. Можа, праз верх неяк там паркурам? Просто я не бачу нейкіх магчымасцяў для паркуру. Зусім не. Падказаць? Не, пакуль не патрэбна. Буду разбірацца. Я нешта відавочнае прапускаю, прям нешта відавочнае. Магчыма, мне просто спадабалася, што яны праз рыча нам сітуацыю пісалі. Гэта так, але я думаю, што рэальна гэта просто, тыпу, нам нас хуценька кінулі ў падзеі. Вось, бо звычайна гэта вось пачатак саме ўключаюць. Ну, звычайна, а тут прям бачна, што пачатак просто чамусьці нам абрэзалі кат-сцэну ў пачатку. Паказалі бы кат-сцэну. Ну, тыпу, калі яна гатовая, вядома, можа быць, яны не скончылі, яны ж перанеслі рэліз і перанеслі даволі нармальна, так. Там можа быць да лета ўвогуле штось такое, правильно? Вітаю, очпытайда, вітаночкі. На месяц? Пачакайце-ка, на месяц усяго перанеслі. Мне падавалася, ён вось-вось павінны выйсці, і потым яго на лета перанеслі. Блин, я нешта не... Я слепы? Я вось бачу, што вось там можна зачапіцца яшчэ, але я ж нічога не магу падабраць тут, ну, перасунуць. Тут абсалютна нічога няма. На канец сакавіка, ну, нешта такое. А, окей, добра. Новая дата 14 красавіка. Зразумеў. Нагадваю, што сёння у нас кончваецца галасаванне на заўтра, што будзе у топ-1, у тое мы будзем гуляць заўтра, а я туплю далей, не магу зразумець, што я, блин, раблю не так. Я тупы? Просто у мяне не той, каб шмат кнопак узаемадзеяння, я разумею, што мне туды наверх хутчэй за ўсё. Давайте-ка назад сходзім, вось тут дрот ідзе ўвесь гэты час. Блин, не тое. Няма тут чаго паўзаемадзейнічаць. Дзіўна. Реально дзіўна. Я ж не пропусціў нічога. А, пачакайце-ка. Гэта... Во, зразумеў, гэта платформер тут нечакана быў. Ну, яно было бачна, што сюды, падаецца, можна, просто што я не так не зразумеў, што і калі мне можна. Во, вау, пайшоў платформер. Вау. Падабаецца. Вельмі тактыльныя, мне падабаецца вось гэта адчуванне вагі персонажа. Я насамрэч люблю, калі калі ёсць адчуванне. Мне падабаецца, напрыклад, і стыкс са сваёй лёгкасцю, так, але ў той жа момант, ведаеце, бываюць грузныя такія гульні, дзе вы гуляеце за літаральна трошкі танк такі.
Вось людзі скардзяцца на гэта, але мне падабаецца тады адчуванне любога удара, ён як бы калі ўсё ў гульне такое падзапаволенае адчуваецца як важка, ну тыпу адчуванне імпэта, карацей, вось гэтага удараў, стрэлаў. Тэрміты там унізе. Мабыць, зноў паскуднік крата, калі мы кокнули яго заступніка, блондынчык просто звар'яцеў. Не дагледзіш вокам, заплаціш бокам, цяміш. Вось ён там унізе. Тэрміты гэтыя. Блін, я ж зараз і да іх упаду, правильно? Цікава, бойка на апошніх хвілінах будзе? Вельмі магчыма. Добіванні просто смакоце. Я толькі мне цікава, дабіванняў ці шмат ли анімацыі дабіванняў. Ну, типу, гэта такая штука, якая прыгожая, але яна можа ў той жа момант падзадзёбаць. Мне яшчэ ракурсы камеры падабаюцца. Типу, вельмі так кінематографічна пастаўлена. Там можна рушыць угару, але я праверу, што тут у нас. Нічога, праверыў. Мо стрімери демку раней зламає. Я думаю, гаворка про топ наш. У нас у топі там прям усё шчыльненько, прям усё шчыльненько. Зноў гэта. Там па сутнасці кавалак баявога робота нейкага прычэплены да ваганеткі. Блін, типу ён не здагадаецца, што адбываецца, калі я зараз зраблю так. А давайте карацей. Робім выгляд, що так і патрэбна. Нічого подозронного, чел. Оп. Я так і патрэбна было. Я правильно здагадаўся, што патрэбна рабіць. Так. Ён такі, не-не-не, гэта ён там не рухаецца, ўсё нормально, гэта звычайна. Так, все нормально. Давай, лезь. Лезь. Цудоўна. Нешта пропусціў да лесвіцы? Не-не-не, падаецца ўсё. Там справа просто можно было пробегчы, і я ўправа і збегаў, па сутнасці. Мне падабаецца гэты кіберпанк 80-х, ведаеце, такі вось, канкрэтна як бегучы па лязу. Воу. Блин, реально добивание у розных кайфовых. Оп, дыщ, кайфы. Блин, над гэтай баёўкай працавалі, адчуваецца, што над ёй працавалі, тыпу, да халеры гадзін. Ведаеце, у некаторых гульнях ёсць геймплейныя моманты, і ты такі, яны не дакруцілі, яны сядзелі і не дарабілі, а мне падаецца, над гэтай баёўкай працавалі. Альбо ім пашчасціла, яна адразу, тыпу, запрацавала з самага пачатку, яны толькі дэталі шліфавалі, але па адчуваннях гэта, тыпу, да халеры гадзін. Вось, адчуваецца такое, адчуваецца. На 9 Original Sin 2 отправляется 300. Курбаешь. С тобой все в порядку.
Дзённік пастора. Ось гэта цікава, конечно. 67-й год, зразумеў. Ну ладно, я кажу, нататкі мы у сусвет прям паглыбляцца праз нататкі мы не будзем, таму што гуня яшчэ не выйшла і лепей мець ужо паўнавартасны кантэкст. Я лепей пакінуў гэта на звычайнае праходжанне. Таму што гэта мы гуляць будзем, чат. Мы прям будзем. Блин, гэтай камеры, просто смакоцця. На Half-Life Diffusion проявляется D500, дякую, Ріки. Бежить. Бежи, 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 бежи. Добро, сховалися. Угу. Так. Что я повинен робить? Там наверх все нечто есть. Я могу тут униз, вверх сходить. Вось тут скокнув не атрымалася над 50-го трая. Што я зрабіў, гэта скокнуў перад скокам. Блин. Ну, спачатку трэба ўключыць генератор Уоррен. Добра. Я скокнуў перад скокам. Там ёсць невялічкая прыступачка. Вось. І каб мяне не забілі, я скокнуў спачатку на прыступачку, а потым наверх. Толькі там атрымліваецца нізкі скок. Літаральна ў калена просто упіраецца хрень. Ось, я там, мне там прыйшлося скокнуць, таму што мне, хутчэй за ўсё, ён бы персонаж не адолеў бы. Вось як гэта прыкладна па вышыні, то бок такая вось нізенькая. Вось так я зрабіў. Хаця, можа быць, ён і аўтаматам так робіць. Вось так вось, тыпу, залазіць, вось гэта доўгая анімацыя. Я, карацей, каб мяне не забівалі. Ну, можа быць, зноў жа, яны выправілі, але вось, я скок зрабіў, каб ён хутчэй зрабіў анімацыю. Таму што анімацыя пераката хутчэй, чым анімацыя залазання. Так, генератор кажа ўключыць. Добра. Яны падпачалі дэмку, мой быў баг. Не, я не спрабую газлайціць. Я шчыра веру ў тое, што быў баг. Ну, тыпу, просто што я зрабіў вось гэта. Можа быць, гэта неяк звязана. Тыпу, ну, там, можа быць, за гэтага у меня праблема не было. Вось, можа быць, нават паламаную версію можна было з гэтым зрабіць. Але, зноў жа, я не ў яе гуляю. Я не могу вам ничего сказать. Портативная батарея есть. Генератор есть. Терминал. Давайте-ка. Опаньки. Судовно. И вот з ним можно будет уже перескочить. Так, почекайте-ка, там я катсценку запустил, там можно было наверх еще забраться. Колеска, не соскокивай, я наверх хотел проверить. Меркую, что за ними бессенсовно размовлять, Уоррен. Эй, придурок, думаешь, ты крутый? Вот что я тебе скажу, дружа. Зараз у тебя на шмарки порву. Круто. Подобается. Блин, я не проверил там вверх. Ау. Блин, айфреймы, конечно, гэта самае, гэта будзе прям стылёва, таму што бойка, я разумею зараз элемент адкуль вось гэтага дабівання і для чаго ён зроблены. Гэта па сутнасці вось Бэтмен Аркхам ідэя з пэўным айфреймам, як бы. То бок ты па сутнасці сябе, калі ўводзіш у гэтую анімацыю, ты выйграеш сабе час на тое, каб падумаць і ацаніць абстаноўку і абараніцца ад самых небяспечных атак.
Не стреляй в меня. О, не, Рейдж, ты не бескорыстный. Бо мой терминал это, ну, интерфейс каже. Воу. Блин, камера, чел оператора каратей просто боженька. Бойовик Темпест виходить у кінотеатрах побач з вами. Це чел там кричить з машини. Але зараз немає часу на захоплення. Улазь сюди, по завалах, а я не поспів прочитати. Подається інтерв'ю, розпрацовщик називав, чим яны натхнялися, і там було про Бетмена, але я можу і видумати. Я, подається, може і глядів на... Мені подається, я бачив одно з інтерв'ю розпрацовщиків, але абсолютно не пам'ятаю. Я ось зараз просто елемент ось гэты, того, що я по сутності собі почав добивання, і у мене момент є трошки оцінити обстановку. Перше пригоже добивання, а по-другое момент відпочинку. Гэта кайфово, потому что гэта дае перабівачку. У тебя не полностью напружаная боёвка, як у ўмысным Hollow Knight, так? Дзе міліметр туды, міліметр сюды. Не, ты насамрэч дамінуеш на поле бойкі, і больш за тое ты маеш моманты сабе атрымаць прыгожае дабіванне, і гэта яшчэ працуе як тактычная штука, мае дадатковы эфект таго, што ты можаш ацаніць абстаноўку і падумаць свае наступныя крокі. Вось гэты перапыначак невялічкі, ён кайфовы. І ты адчуваеш сябе ў кантролі сітуацыі. Гэта прыемна. Амаль што ў яблычак. Чувак, ну ты дужы. Далёка зайшоў, па дарозе раскідаў тэрміцкі гной. Мне трэба быць на пагатове, альбо ты зоймеш маё месца. Ведаеш, я звычайна выцягваю пачаткоўцаў проста з ямы, ну, калі паспяваю. Ну, няхай. Мяне клічуць Тэмпест. Я Рыч. Як Рычард ці як чортава карпарацыйная машына для забойстваў. Не жартую я, чувак, супакойся, не мне судзіць. Нармальны ты, хлапчук Рыч. Адвязу цябе ў бяспечнае месца. Давай, продыхайся, бо хутенька нам трэба будзе знікнуць. Так, Стан Річ. Для бракоўнага, які толькі што з канвеера, ты вельмі спраўны. Якую частку цела яны забралі? Гэта цела цэлае, толькі трохі пашкоджанае. Тады як ты сюды трапіў? Я збег, потым я ўпаў са сцяны і нейкім чынам выжыў. Нават не ведаю, пашчасціла табе ці не. Месца, дзе ты апануўся. Корпорацыя Фенікс кідае сюды свае адходы. А мы якраз адкіды, альбо бракоўныя, калі больш даспадобы. Так, пра тэрмітаў. Чаму ты не варожа настроены? А чаму я павінен? Хіба так пра нас кажуць з горадзе. Усе людзі, з якімі я стыкаўся, праяўлялі надзвычайную агрэсію. Чувак, не ўспрымай тэрмітаў як людзей, гэта гвалтоўныя вырадкі. Яны хаваюцца ў старых шахтах і карыстаюцца шахтавым абсталяваннем, каб паляваць на нас дзеля забавы і дзеля ежы. Так што, калі ты іх бачыш, забівай, альбо уцякай. Добра. Як вярнуцца? Мне трэба вярнуцца за сцяну, як мага хутчэй. Ведаеш, так заўсёды. Спачатку адмаўленне, потым цудоўнае прыняцце. Што ты маеш на ўвазе? Ну, ты бачыў гэтую праклятую сцяну? Яна непераадольная. Так што, калі ты не ўмееш лятаць альбо плавіць рэчы вачыма... Секундачку, гэта пісталет. Ты можаш ім карыстацца? Так, я ўзяў яго ў забітага паліцыянта. Мяркую, што біязамок разладзіўся, таму я... Ну, нічога сабе! Зброя феніксаў, якой карыстаецца бракоўны? Боже, хутчэй бы побачыць твары радцаў. Тады ўжо яны, вядома, зменіць кружэлку. Давай, Рычыка, заскакую машыну і дапамогу табе вярнуцца. Мы ўсе вернемся. Не палімся, ну так. Я пазнаю гэтага чалавека, Уоррен. Рольф Гёрд. Не паспеў. Нам трэба ісці за ім. Патрульныя будуць яго шукаць, яны правядуць нас назад у лабараторыю. Рычайка, так, кайфовая. Блин, мне падабаецца і як перакладзена, і гэты самы, і вайб гульні. Кайфова, маё. Яна ўжо і так спісе пажаданага. Так, ну каротенькая дэмка. Так, мы реально за паўгадзінкі, сапраўды. Добра, далейце, ідземце, ходзьма да Голдмана. Зацэнім. Голдмана мы будзем таймбоксіць, то бок 10 праз 45 хвілін, можа 50. Давайте, карацей, калі галасаванне скончыцца, мы будзем скончваць Голдмана, прыкладна тады. Так, пераходзім да Голдмана. Ох, сённяшні стрым прыйдзецца наразаць на YouTube.
раскидывать на розныя катэгорыі. Блин, можа быть просто як адзін стрым зладзіць, таму што разразаць вельмі не хочацца. Я просто звычайна разразаю і раскидываю, а гэта ўсё дэмкі. Можа быть адным стрымом закіну, не буду раздзяляць, таму што гэта будзе ўсё агульнае. Можа быть рэальна катэгорыю там плейліст дэмак стварыць. Так. Мо зараз абрыў зрабіць. Гэта ж гэта не вельмі дапамагае насамрэч. Гэта ўсё роўна выкінь асабіста, закінь мне лянотна. На Overlord 2 отправляется 2500 и 500 отправляется на Half-Life Diffusion. На Divinity Original Sin 2 отправляется 2500. Все ж таки бойка почалася там, так? Так, категорию змяніў. Давайте... Категорию змяніў. Где ты? Где ты, Goldman? Goldman Demo. Так. Ёсць. О, калі што диггеры ўсё яшчэ запушчаны. Так. Добренька. А захоп? А дзе мой захоп? Чаму я ж яго пачаў? Можа, пакуль я пазагульнюю, зараз зацэнім. Я думала, што пур нарэшце Нокс паглядзіць. А ён сам пачаў. Ну, як бы, пачалося. Я не прочитал, насамрэч, что там было написано. Кайфы. Усё, мы ў гэтым меню карацей заставимся, чат. Пур паспее яшчэ. Ну так, я думаю, никуда не поденется Нокс. Блин, кайфовая менюшка. Отрегулируйте яркость так, каб натюрморт выглядал максимально натурально. Мне подается ось такая и нормально. Было написано гуляйте с геймпаду, коли не, мы вас все равно любим. Уже додано, уже давно. Так, мне пытается она заглосная трохи, не? Давайте я проверю гук. Блин, я не проверю гук. Чат, коли скажете, ці перешкаджає, добро? Потому что, на мой густ, голосноватая. Или перебивая, кажите. Не, может быть, все ж таки подзатишу. Потому что нечто мне прям... Мне перебивая. Агульная гучность давайте 10 до 80%. Вот так. Перебивая, так? Ну, вот. Прям моцная. Я еще бы пошел. Давайте на 70 навод. Цудоўна, мне падаецца нормально. Чытаў, што пераклад на беларускую тут машынная. Я пабачыў пост Багемы, по-моему, быў сёння, альбо учора я пабачыў, што пераклад машыны. Нават калі машыны, я думаю, што не машыны, я думаю, што часткова ён хаця бы ну, падвыпраўлены, але я за гэта не пераймаюся. Хутчэй за ўсё машыны, просто што я кажу, я думаю, гэта штука управляецца. Блин, мне все равно глосно, прям заглосно. Давайте яшчэ ніжэй. Зноў жа, гэта, я думаю, як звычайна ў галоўным меню нейкая глосная мелодыя, а потым яна цішэй. Можна яшчэ налады, выява, на ўвесь экран. А можна, калі ласка, мне просто так памер субтытраў, давайте няхай вялікія субтытры будуць, каб вам бачна было добра. Геймпад выкарыстацца. Не, яна бачна, што месцамі аўтаматычныя, але гэта рэдагуецца. Я думаю, распрацоўшчыкі будуць толькі шчаслівы, калі хтосьці заваланцёрыць ім і проста зробіць пераклад. Яны дадуць усе інструменты. Альбо іх проста не было на гэта часу. Ну, іменно сапраўды, тыпу, як бы тое, на што ты перакладаеш, гэта, тыпу, дадатковыя фокусы. Все равно офіцыйны пераклад, хоць і такі слабы, гэта файна. Падтрымліваю ў любым выпадку. Блин, як намалявана, просто яна нават з самых першых трэйлераў, гэта просто нешта.
Ну, прихожусь. Максимально пригоже зроблено. Так. Нас без контекста просто сразу закидывают, так? И вибрация такая кайфовая. Прям еще лепее, чем Replaced. Такая супер... Криво Replaced, она тяжкая, тактильная, такая прям тяжкая, тут приемненькая такая просто взаимодействие. Вау, конечно, я пригожусь. Что-то такое. Ага, это подсказки. Скочить. Ага. О, кийок наш. Судовно. Зрозумів. Уи, тик. Що це таке? Почалося одразу. Істоти з іншого світу ніякі з нами розмовляють. І Люцик і стрикує. Нова частка кійка. Ручка круг. Блін, намалювана, конечно, просто боски. Дві ачмуреніше виглядаючі гульні. Оптимістичний початок, так. Скокайте на висячі об'єкти на кшталт кольців або шастовка повіснути на їх. Добре, зрозумів. Натисніть униз, каб відкрити меню кійка і замініть просту ручку на ручку круг. Добре. Ні халери собі. Дубовий стрижень. Божухна. Ось гэта я разумею геймплей. Шапляние, вось оно. Добре. Затисните, каб схопить за объект, на что кольца, бок рука, затем отведите в бок. Добре. Блін, і пачварка гэта до мяне добрацца спрабую. Столькі ўсяго, а? Ау. Так. Надзьмухалі. Я не магу яго. Зразумеў. І вся гэта канструкцыя пацягнецца, так? Блін, столькі працы. Я калі такое бачу, я такі, блін. Это ж задушыцца просто. Просто вось гэтую штуку зрабіць. Ачмурэць. Нават платформачку гэтую зрабіць, гэта да халеры працы. Ожухна. Абсолют мастацтва. Так. Я калі такое бачу ад невялічкай студыі, я пераймаюся, што тыпу людзі, адкуль у вас столькі матывацыі і грошай гэта рабіць. Ну тыпу пра грошы я кажу таму, што па сутнасці яны ж людзі павінны за штосьці жыць, якія гэта ўсё робяць, правільна? Яны ж, ну, просто зрабіць адзін такі ўзровень, калі вы нават група аматараў, але вы вельмі натхнённыя, вам патрэбны поўныя працоўныя дні, ну каб за адэкватную колькасць часу гэта зрабіць. Рабіць гэта ў вольны час, гэта просто немагчыма. Ну просто амаль немагчыма. Так. Яно што-небудзь дае нейкія здольнасці? Гэта новая частка кійка. Яно з дапамогай кійка з гнуткім стрыжнем можна скокаць вышэй, чым звычайна. Добра. Мы вышэй скокі атрымалі. Цудоўна. Не халера собі конструкція.
А, тут вниз, еще зрозумів. А, зачепило. Дегеры уже пройшли, но маль. На флатану пройшли. Знаходзячы новыя часткі кейка, не забывайте про тыя, што у вас уже ёсць. Выкарыстоўвайце дубовы стрыжень, каб скокаць па ворагах і не кранацца шипоў на столе. Блин, гэта... Адзінае, што вот эта сістэма з кейком, яна... Гэта самае. У яе ёсць трошкі мінус. Ну, тыпу, зараз я... Ну, ёсць... Я магу бясконца хваліць гэтую гульню, і мне малаверагодна, што будзе за што зачапіцца, але вось гэта пераключэнне кейка, яно трохі збівае геймплей. То бок, ну, тэмп геймплея самого. Блин, якая прыгажосць, а? Я могу там далеко-далеко улететь, мне цікаво. Як далеко мы летаем? А, там еще конец экрана, и все, и на этом скончивается. Ну, это, конечно, пригожусь. А, чмуреть. Опс. О! Яго там за хреньку можна потягнуть. О, хутенькі. Хутенькі. На Last Train Home отправляется 1000. Дякую вялікі. Можна не уваходзячы ў меню падаецца. Вось так? Вось гэта замена, тут без гэтай замены, так? А, реально? Не, дакладна. Слухай, вось гэта прям кайфы. Не, ўсё, тады добра. Таму што дадатковае меню гэта такое сабе. Добра, што хутка пераключаць можна. Я тэарэтычна магу замяняць у палёце. А, не, у палёце не магу. Мне патрэбна прызямліцца на зямлю, і потым я магу рабіць. Добра. Яно на хуткай клавішы біндзіцца, каб амаль на ляту. Так, усё, я злева зверху пабачыў. То бок там, па сутнасці, просто напрамак. Оп, і все зникли. It really caught fire. Did you feel it? Feel what? The fire, the fire. You really felt the fire? It nearly burned my face. Here, let me feel your forehead. You know the rules, Alter. Why didn't you tell me that you were burning up? That's what I was saying. You saw how it flashed. You saw it, right? Were those really coins inside the bowl? Where did he get so many coins from? We need to take your temperature. And how he beat the ground with his hooves? And then he ran so hard the little man could barely jump over him at the very last second. That was lucky. Yes, Goldman was always very lucky. Let's call him Blackjack. Blackjack. Have you been playing cards with the nurses again? Maybe just one time? Right. Yeah, just one time. One last time. You and Goldman are a lot alike. You mean Blackjack? His name is Goldman, and his name was always Goldman. At least that's what he called himself. So he came to defeat the evil wall and save the village? He came back for something more important than that. Don't talk, or the thermometer will fall out. So where did the angry wall come from? Why don't we ask that fellow there? That one, on the shore. Okay, let's ask him. Oh, we'll let him wear a funny hat, okay? Like that clown who visited on Sunday. Okay, he can wear a funny hat. Блін, цікаво, що відбувається? Ну, мені не зрозуміло. На DVNT Original Sin 2 отправляється 2500, на Last Train Home 500, на Half-Life Diffusion 2500, на Bridge Constructor Portal 2500. Дякую велике. Дякую велике всім. Ми десь праз 5 хвилинок зробимо ще перепинок.
І я паснедаю і потым працягнем. Так, выясніць, навошта вы тут, пагаварыце з хлопчыкам на беразе. Літаральна, мне цікава, я не разумею, што адбываецца, але гісторыя расказваецца з боку паміж маці і сынам, я так разумею, яны расказваюць гісторыю Голдмана. Добра, чалавечак за смешнай шляпай. Расказвай. Клянуся я, маёй віны ў тым няма. Я зрабіў усё строга з трэцяй кнігай праваднікоў. Я не мог нічога пераблытаць. Феерверк, гэта ж найпрасцейшыя чары. Мне не магло не атрымацца. Я выконваў указанне слова ў слова. Але раптам у паветры ўспыхнула аранжавая іскра замест зялёнай. Гляджу, навокол усё ўжо палае, жывёлы і ў пачвары нейкіх ператвараюцца. Супакойцеся, пачварам я ўжо даў рады. Ды пляваць на пачварах, хто верне дзяцей. Ты хоць уяўляеш, колькі іх было на карнавале, колькі іх загінула ў агні. Блін, змрочная гульня, ні халеры. Было свята, а цяпер будуць адны пахаванні. І мае пахаванні таксама не за гарамі. Бацькі гэтых малышоў ніколі мне не даруюць. А што за карнавал быў? Так, пытанне. І другое, спачуваю табе, але мяне чакае адна важная справа. Што за карнавал быў? На дзень першай манеты заўсёды ладзіцца карнавал. Гэта ж найважнейшы дзень у жыцці кожнага дзіцяці. Усе абажалі гэта свята, і феерверк таксама абажалі. Нават лёсікі, і тыя вечна на яго бурчалі, але ўрэшце рэшт заўсёды за акон выглядавалі на агні паглядзець. Я скажу, што хутчэй за ўсё пераклад не аўтаматычны, але на хуткую зроблены. Я не думаю, што гэта машыны. Так, малога харчуюць падчас аповеду. Яго не харчуюць, ён хварэе. Ён хварэе, і яму маці дала тэрмометр у рот. Ну, так паставіла, каб замерыць тэмпературу. Крышачку Вайбы Princess Bride. Таксама хварэе дзіцё, якому распавядае цікавую гісторыю. Ну, падобна так. Але мне падаецца, гэты прыём ужо дзесьці яшчэ карыстаўся. Ну, мне падаецца, я ўжо раз 5 бачу гэта. Крышачку Вайбы... Так, гэта я прачытал. Колькі дзяцей загінула на карнавале пірамантаў? Ну, прыкладна, мы літаральна адтуль зараз. Так, спачуваю табе, але мяне чакае адна важная справа. Ясная рэч, што табе да нейкага чараўніка-няўдачніка. Ты, пэўна, на Рыбін востраў сабраўся. Бяры мою лодку, я туды Што ж такое? Я туды дакладна не паплыву. Я ўжо нікуды больш нікуды ніколі не паплыву. Ой, чакай. А ты не бачыў Мілкі? Каго? Мілкі, сабаку майго. На ім яшчэ такая шапачка смешная, з пампонам. Не бачыў яго? Не. Мне падаецца, гэта не аўтаматычны пераклад. Мне падаецца, гэта проста на скорую зроблены пераклад. Вось і ўсё. То бок яму проста не хапае рэдактуры яшчэ дадатковай вычыткі. Мелася здагадка, што частку гульні пераклалі рукамі, а астатнюю да рэлізу дэмкі не паспелі, таму часткамі яна можа быць нармальная, а часткамі Google промціць. Ну, я думаю, што яны робяць прыкладна тое ж самае, што мы з дыскалізмом, то бок аўтаматычны пераклад, які потым управляецца рукамі. Вось гэта, тое, што я чытаю, трошкі рэдактуры не хапае, але плюс-мінус нарм. Вось, можа быць, далей горш, я не ведаю. Ён, напэўна, некуды схаваўся, калі ўсё загарэлася, напужаўся небарака. Пагладзь яго, як пабачыш, добра? Пагладзі сабачку, вось наш квест. Падабаецца. Ляпір садзіць хлопчыку ў смешным капелюшы. Ён, напэўна, ведае, чаму ўсё навокал гарыць. Ну, ён і падпаліў. Так, рэклама ўлётка карнавалу. Добра. Ну, я нататачкі чытаць не буду, бо сэнс дэмкі не ў тым. Я ўсё роўно гэта буду ўсё уважліва ўжо потым разглядаць, калі будзем праходзіць. І мы таксама будзем праходзіць. Рыбін востраў, шматлюдная трапічная вёсачка. Жыхары з суседніх астравоў аселі тут пасля катаклізмаў на архіпелагу. Тут можна дазнацца больш аб сваім заданні. Жадаю. Мелася Так, вось гэта я ўжо чытаў. Ну, карацей, так. Я думаю, што гэта... Пакуль я прямо аўтаматычнасці асабіста не бачу, я бачу неудалую вычытку. Котачка. А як пагладзіць котачку? Дзе кнопка пагладзіць котачку? Там котачка, чат. Давайте каля котачкі мы і прыпынімся.
Вось, невялічкі перапынак. Зараз я паснедаю, і мы працягнем. Добра? На квинт отправляется 9500, дзякуй вялікі. Хутка буду. Мои кнопочки, я не маю кнопочек своих. Верните мне мои кнопочки. Яны яшчэ запускаюцца. Усё яшчэ запускаюцца.
Я вернулся. Деда не на проме покинул, простынешь. Все нормально, и оно каточка погреется. Все, можешь не пераймацца. А наконт таго, што ён можа быць для сюжэта, яго ёсць нейкая пэўная мэта. Нам пра гэта гульня закідвае такую вуду, але не кажа дакладна чаму. То бок штосьці, чамусьці Голдман там шукае. Што цікава, на малюнку Голдман паказваўся як малады такі хлопец. Так што я думаю, што тэма пра деда будзе важнай. Хвілінку, няўжо гэта вы? Паверыць не магу. Наш план нарэшце зрушыць мёртвага пункта. Многія з Лёсікаў ужо не верылі, што вы з'явіцеся, нехто нават пачаў панікаваць. Навошта я тут? О, канешне, разумею, што вам не терпіцца пачаць. Толькі спярша скажыце мне адну рэч. Ведаю, нам нельга вас распытваць, але вы ж бывалі тут раней, праўда? Хаця не адказвайце, прашу, не адказвайце. Я не хачу парушаць правілы, гаспадар. Вось правілы, тут гэта сусвет фантазіі, хутчэй, нешта цікавае. Спадар, сэр, сеньор. Я не ведаю, як у вашых краях звяртаюцца да старэйшых, у сэнсе старэйшых за сябе. Маю на ўвазе, вы выглядаеце дасведчаным. Вы толькі, калі з іншымі лёсікамі сустрэнецеся, скажыце ім, калі ласка, што кіёк, гэта ў вас накшталт зброі, добра? Перайдзе да справы. У мяне няма часу на пустыя размовы. Канешне. Мы больш не можам чакаць, пакуль здарацца новыя бедствы. Час дзейнічаць. Лёсікі думаюць, што ключ да таго, што адбываецца ў боства архіпелага, і што толькі яно можа неяк паўплываць на ўсё накол нас. Таму вам трэба дабрацца да боства як мага хутчэй. Дзе шукаць гэта боства? Што я ведаю, вам трэба сесці на голую яшчарку, толькі гэты поезд можа прабіцца да боства. Поезд, я думаю, паміж астраўкамі Брэдкрамса толькі лодкі плаваюць. Давайте. Голая яшчарка не зусім звычайны поезд. Вы самі ўсё зразумееце, калі як пабачыце яго. Рай уже ляпнуў, што галоўны герой Габрэй. Там так, ён не ляпнуў, ён па тыпу прям сказаў, што о, вось глядзіце, які плюс у гуні, што гэта галоўны герой Габрэй. І дзе гэты поезд? Лёсікі схавалі поезд праваднікоў на закінутым востраве, яго нават на картах няма. Каардынаты гэтага вострава захоўвае Нісім Кляйн, тутэйшы скульптар, адзін з лёсікаў. Як мне знайсці Нісіма? А гэта не цяжка, ён амаль не выходзіць са сваёй майстэрні. Там жа мы і праводзілі свае сходы, рыхтаваліся да вашага прыбыцця. Так, новае месца для падарожжаў абазначаюцца на карце. Зацісніце L1, каб адкрыць. Добра. Так, гліняны востраў, які скульптар Нісім ператварыў у сваю майстэрню. Недзе тут схаваны каардынаты голай яшчаркі. Добра. Нісім насіў паперку з каардынатамі ў сваім гарсеце. У яго спіна хворая, без гарсета ён нават з ложку стаць не можа. Але на апошнім сходзе лёсікаў гэтай паперкі ў Нісіма не было. Можа, вы проста яе не заўважылі? Нісім мусіў быў трымаць каардынаты на відавоку. Гэта галоўны прынцып лёсікаў, адкрытасць, ніякіх сакрэтаў паміж сабой. І што цяпер? Нам трэба знайсці гэтыя каардынаты. Мы думаем, што Нісім схаваў іх недзе ў сваёй майстэрні, а займае на цэлы востраў. Абшукаць яго будзе нялёгка, там і гарэлкі, і дзіўныя малпы, і нават жывая гліна. Ужо не ведаю, што там Нісіму на мыслі прыйшло. З другога боку, яго, пэўна, была прычына схаваць ад нас каардынаты, праўда? Я разбяруся з Нісімам. Вы, напэўна, пасябруеце. Так. Цікаво. Надпись на дверях бара. О, якая штука тут. Дзіўная. Там дзесьці зверху можна з'ехаць яшчэ.
Добре. Вітаю, Вирве Геймінг. Так, прозвище Голдман носить кіпу на голові, зробленим білорусами. Усі зорки сошлися. Ну так. Я не прям зауважно. Чия гэта крама, ваша ці малпы? Так, зараз доберуся, почитаю яшчэ чатку. Зноўку гэты Голдман. Куды не прыйдзеш, паўсюль гэты насаты габрэйчык. Вітанкі, як справы? Няблага, вось у Голдмана гуляю. Увогуле сёння па дэмаках прабяжымся. Праз 10-20 хвілінак будзем да іншай пераключацца. Так, у нас роўныя долі, але сёння мы нічога не прадаём. Чаму? На востраве жалоба. Па загінулых на карнавале дзецях? Так, але я не пайшоў на пахаванне. Кепска пераношу такое, не хацеў сваім рыданнем непакоіць прыгнечаных горам бацькоў. Калі гэта закончыцца? Хіба смутак пастраціць дзіцяці можа калі-небудзь скончыцца? Ці можна змірыцца з такім? Смерць дзіцяці раніць кожнага, нават тых, хто яго не знаў. Усё, я змаўкаю, а то зноў разрыдаюся. Ну, блин, намалявана яка? Шмурэць. А, чмурена, конечно, пророблена. Толькі заўважу, што ніхто не пакідае дысы на Элія з беларусамі. Няўжо нікому не цікава. Дысы ў сэнсе дайса, я так разумею, так? Спачатку закидывалі, зараз трошки припинілося. А там я вышэй не змогу хутчэй за ўсё, так? А навошта яно тады? Ну так. Дзіўна. Ключик патрэбны. А вось мой кватарант. Што? Ведаю, я даўно здаю пакоі, што магу прадказаць, ці будуць праблемы кватаранты. Добра, раскрыць вам сакрэт, ты звяртаю увагу не тое, што чалавек гаворыць, а на тое, як ён дыхае. Калі чалавек дыхае спакойна і раўнамерна, ён надзейны. Вось ваше дыханне я наогул учуць не магу, гэта робіць вас вельмі надзейным кватарантам. Добра. Ну, гэта яшчэ той факт, што на вашы сябры лёсікі аплацілі пакой для вас далёка наперад. Дзе я буду жыць? У найлепшым доме рыбінага вострава, у маім. Але не хвалюйцеся, гэта не значыць, што нам давядзецца дзяліць са мной са мной ложак. Ну, гэта вычытка, гэта не аўтаматычны пераклад. Вось гэта памылкі чалавека. Я магу засяліцца зараз? Ну, пакуль што, прынамсі, я не ўпэўнены далей. Вы ж чулі, што здарылася на суседнім востраве падчас карнавалу? Там насамрэч хапае іншых памылак і слоў, якія спрэчныя, але гэта можа быць, ну, тыпу... Ну, карацей, мне падаецца, не хапае яшчэ прафесійнай вычыткі нейкай. Дык вось, у вашым пакоі зараз жыве маладая сям'я, іхні сын згарэў у тым пажары. А калі не згарэў пажары, то пачвары яго пажэрлі. Наогул не важна, што імена яго забіла. Важна тое, што яго сям'я мусіла была з'ехаць яшчэ учора, так мы дамаўляліся. Але цяпер яны хочуць затрымацца некалькі дзён, каб арганізаваць пахаванне. Без праблем, я пачакаю. Не, гэта абсалютна выключана. Яны заўсёды затрымлівалі плацяжы, а пахаванне цяпер справа нятанная. Я сумнеюся, што атрымаю хоць якую аплату за гэтыя лішнія дні. Я наогул не разумею, што яны за бацькі такія, што свайго хлюпіка на карнавал адпусцілі. Ён жа ані розумам, ані здаровым не вызначаўся. Шансаў у яго не тое, што перамагчы, а нават дакалдыбаць не было. Ды што вы плануеце рабіць з маім пакоем? А што мне застаецца? Выключу братоў Рамзесаў. Яны ведаюць, як пераканаць праблемных кватарантаў сабраць манаткі. Кватарант. Можа, я слова не ведаю такое? Ён настолькі ўпэўнена выкарыстоўваецца? Уи. Добра, я магу падарожнічаць прямо зараз жа, не? Не, мне патрэбна, падаецца, на перс прыйсці. У слоўніку ёсць, добра. А, там мне падаецца, я праверыў, так?
Last Train Home 2500 відправляється, дякую, дякую велике. Ні, квадрант я не маю, я просто реально його вперше не почув. Для мене новенька. Я думаю, що з текстом, ну пакуль, принаймні пакуль, з текстом нормально. Але, ну так, не хапає трошки ще додаткової вичитки. Я більше про те, що, типу, не про помилки, а то, що не хапає, як це, пакуль автоматичності я не бачу. А я спробував розними штуками перекладати Disco Elysium на прикладах, і пакуль помилок ніводного з таких дефолтних перекладчиків я не бачу. Это Регана там Divinity пропахала? Ну, не тільки Регана. Урбай, наприклад, ще. На Last Train Home відправляється за 500. А, ви усе ще тут? Чому? Ваша лодка вон там, для причала, де ви її покинули. Я веду, де вона. Конечно, конечно, вы не подумайте, что я вами командую. Але прошу вас, поговорите з Нісімом як мага хутчэй. Яно існуе, але гэта хутчэй за ўсё русізм. Пастаялец можа быць лепш. Ну, мне падавалася синоніму хапае, просто кватаранта я не чуў ні разу. Ну ладно, это... Я зноў жа, я побачыў слова, я здзівіўся. Я далёка не ўсе словы ведаю. Далёка не ўсе. Добра, яны ўсе ведаюць, што мы прыбылі. Прысяданне. Угу. Суперздольнасць. Добра. Што цікава, падказкі ў розных месцах па-рознаму працуюць. Суперздольнасць. Прысели, паўзем. А як гэта працую? Я што, павінен, типу, падскокнуць? Як не зразумела працую. А, яны мяне могуць раздавіць, калі я падскокваю. Ау. Цікава. Вельмі цікава механіка для платформера. Я такое нешта не бачыў нідзе. Ну, типу, ось эта платформа, калі падскокуеш, она падымаецца. Цікава, гэта прям цікава, я новенькае нешта, прям нечакана. Ну, я знайшоў пажонны у польскім, не ў польскім, я знайшоў у беларускім слоўніку, але там літаральна тыпу ў адным месцы сустракаецца і ўсё больш нідзе. Блін, якая цікавая хрень адбываецца. Пунцовы вузел расходная. 2 гранаты, што зарасліся ў одно цэлае. Паводле легенды, з архіпелага іх нельга раздзяляць, іначай чароўны плод тут жа сапсуецца. Папаўняе 2 адзінкі здароўя. Добра. Лячылка. У вашым рачунку ёсць расходная прадметы, якія можна выкарыстаць толькі адзін раз. Націсніце бла-бла.
Давайте скористаємося їм. Так. Пожженные, выкшталцоны. По сутности. Ну, так, коротко так. Опс, не тримався. Там закриточка, бачу закриточку. Так, усеть охвировать. Цікаво, что охвировать. Ладно, давайте просто возьмем с собой. Малпочки. Ага, зрозумів. Треба спишатися. Зрозумів. Блін, тут заховання було, можна було не користатися. Координати голої ящерки. Ми знайшли тягничок. Номер є ще. Які. Уї. Зрозумів. На Ейл Ебі відправляється 1000, дякую велике. Нагадываю, что хутко скончивается голосование. Уже меньше навод за 2 хвилины, чат. Закидывайте, потому что от этого залежить, во что мы будем гулять завтра. Прям голосное гуляние, мне придется, нам перебиваем, не прям моцно. Так, прям моцно было. Мы, коли голосование скончится, мы будем так само скончивать с Голдманом, будем переходить до наступной демки, а я нагадываю, что завтра мы еще разыгрываем ключ на Мио, разыгрывать будем так само 12-й по Польші у момент, коли мы будем, по сутности, крутить рулетку на наступный тыдзень. Не перебивай, мы тебе добрачуем. Гэта файна, таму што я зрабіў налады па гуку, я сабе дадаў трошкі дакінга, гульня незаўважна цішэй становіцца насамрэч. Ледзь заўважна, калі я размаўляю, гэта вельмі натуральна гучыць. Я здзівіўся спачатку, ну, што не працуе ні халеры. А насамрэч працуе, проста яно настолькі мелка незаўважна, што гэта пачуць складана ўвогуле.
Пераможца наша Divinity Original Sin 2 57 800. Дзякую вялікі за гэта. ALAB амаль паспрабавала, амаль. Пачакайце, у ALAB былі шансы? Мне падавалася, ALAB трошки у нас ніжэй. Просто яна прям падверх падбівалася пад канец. Так, я гляджу. А, не, LAB далёка дзесьці. Чаму я не бачу ўвогуле ў спісе? Дзе LAB? А, далёка яна, 15 тысяч на ёй. Я ўжо думаў, што яна прям блізка. Распавёў му нармалёвы анекдот і нуль рэакцыя. Які? Я пропусціў. Знянацку, нехта яшчэ LAB прасоўвае. Ну, не, LAB кайфовая. Прям кайфовенькая. Так. Кайфовый анекдот. Ага, я абсолютно не побачыў. Я просто даволі часта, калі паведамленне ідзе іншаму чалавеку, то я не чытаю яго. Ну, типу, асабіста чат ляціць наверх, асабіста калі людзі паміж сабой размаўляюць, як бы гэта можа быць адресавана не мне, і калі доўгае паведамленне, я ў экшане і там по чату верху лятае, я просто не паспяваю такі паведамленне чытаць. У першую чаргу я читаю тое, што без не адресавана нікому, і яшчэ перад гэтым у прыярытэце тое, што адресавана мне. Так, это вось такім чынам. Упс. Ляснуў трошки. Зараз будзем скончваць, я дзесьці просто пагляджу наперадзе. Мне хацелася бы цягнічок гэта паглядзець, але халер яго ведае, як далёка яно знаходзіцца, правильно? Так, выкарыстаць альбо... Давайте выкарыстаем. А, блин, я не зразумеў, што гэта вораг. Ладно, добренька, чат. Голдман кайфовы візуальна. Пакуль аўтаматычнага перакладу не бачу, але бачу хібы, просто чалавечыя хібы, скажем так. Вось. Я нават не упэўнены, што гэта хібы, таму што я думаю, можна паспрачацца, альбо гэта жаданне захаваць стыль пэўны. Ну, то бок, разумееце, я думаю, што яшчэ недакладная. Можна вылучаць, каб праліў дакладна праігнараваў. Так. Есть такая яшчэ функцыя. Калі шчыра, яна працуе, я бы яе ўвогуле адключыў, таму што вось канкрэтна гэтая штука, яна горш, чым калі вы, яна горш падсвечваецца, чым калі вы пішаце проста напісаўшы мой нік. Вось, гэта прям... Я не ведаю, навошта так Twitch зрабіў, але па замаўчанню гэта штука Highlight My Message, яна якраз-кі дэфолтная. Блин, а як выйсці-то? Сістэмна меню. Вось оно. Яна... Чамусьці, калі вы, ну, адправіш чалавеку, то падсвечваецца там чырвоненькім, так, і ты дакладна бачыш, што звяртаюцца да цябе. А вось калі Highlight My Message, хоць нягледзячы на ўсё, яна вельмі падобна да анонсаў, да нейкіх яшчэ штук, дапамагае, але мне падаецца проста звяртацца напрямую больш відавочна. Так, пажадаў бы, як учора, ізноўку бы пагаманілі. Ну, нармальна пагаманілі, там было што абмеркаваць. Ось, было што абмеркаваць. Так, пажонны відавочны паланізм і мяркуючы па тым, што ў польскай яно пішацца пажонны, беларускім кагнатам будзе пародны, пародзісты. Ну, не, тыпу таго. Там яно паланізм, прям паланізм. Вось, але просто што... Хто яго... Гэта, ну, просто цмок дзесьці ў іншым чаце, я, по-моему, просто ўвогуле пабачыў. Вось, задаўся гэтым пытаннем, пашукаў і знайшоў, але гэта прям, ну, вось, гэта прям паланізм, прям жорсткі такі. З іншага боку, у знакамітага аўтара ёсць. Так што я не памятаю, каго, цмок можа патлумачыць. Так. Ну і так, я арыентуюся, калі бачу, што паведамленне не мне адресавана, альбо проста ў чат напрямую, то я магу проста праігнараваць яго. Типу, ну, людзі паміж сабой размаўляюць, я сачу за тэмай асноўнай размовы, куды ідзе. Ну, мне цікава, як бы, проста што гэта не абавязкова, людзі паміж сабой могуць размаўляць у чатку. Як гэта? Не вертыкальна, гарызантальна, то бок размова ідзе. Яна не абавязкова мяне датычыцца, альбо таго, што адбываецца. Так, давайте-ка, наступная, гэта Zero Parades, будзем глядзець дэмку. Zero Parades — гэта гульня ад стваральнікаў...
Як бы ад стваральнікаў дыска Elysium не. Там усё складана. Карацей, там усё складана. 20 гледачоў, толькі 25 фаловераў? Настолькі людзям не цікава Zero Parades. Я зараз гляджу, я просто катэгорыю абраў на твічы. Катэгорыя мёртвая па сутнасці. На Дігера больш было людзей. Не трохі дзіўна. Так, добранька. Па-па-па-па-пам, перайшлі. І я зараз яе запушчу. А не, пачакайце, я яшчэ пампаваў, не? Так, я спампаваў, усё добра. Рэлеф, а пункт на пятнічны стрым анекдот калісьці быў. Гэта была прапанована ВРВ? Не. Пра мяне ВРВ даведаўся дзесьці праз год, мне падаецца, з пазненнем. Zero Parades для мёртвых шпіёнаў. Parades, слово. Ну, я буду просто называть Zero Parades. Адчувальнасць, у гэтай гульні не будзе беларускай. Ну вас, дэмкі так файна шлі. Тут геймпад не працуе нават. Ладно, адкладаем геймпад тады. Не, працуе. Не, давайте на мышку перайдзем. Я неяк вельмі дзіўна сябе паводзіць, ну. Так, кастоўны персонаж недаступны ў дэмцы. Што гэта? Цудоўны ў фізічным стане і прымяненне гэтых самых сілы. Эмоцыі вас губяць. Так, інжынер з чалавечай душою. Інжынер чалавечай душы, выбачаюся. Духоўна глыбокі, шырокі, ментальна неразвіты. І чалавечы калькулятар, аналітычны. Так. Ваши когнітыўныя здольнасці, як гэта, ратуюць ваше, мейкап, кампенсуюць ваше слабое цела. Вялікі розум у шклянай бутэльцы. Які мы сёння? Адчувальны? Калькулятар? Блин, я нават не ведаю. Я подкину дайсик. Я просто подкину 1D3. І мы атрымалі 1. Добра, мы будем моцным. Кинетик. Знаёмая ўжо координация, доппельгэнг. Это что? Доппельгэнг это по сутнасці выклікаць другого табе. Другое дыханне по сутнасці, я так разумею. Инстинкты, сенсорика. Так. Shadowplay. Любое дзеянне, якое вы жадаеце быць неўзаважнымі. Прасунутая, схаваныя тэхнікі шпіёнаў. Я не магу абіраць іншае. Так, я магу толькі падвышаць сваю асноўную характарыстыку. Координация. Давайте яе. А чему я не могу? Delirium, anxiety. Что там? И вот это не подсвечивается. Фатик. Добро. Сенсорика. Давайте сенсорику. Blueprints. Это что? Ваше разумение города, як люди карыстаюцца ім. Расшифровываете асяроддзе на вашу перавагу. Холодное читание. Читайте покой и поводите себе, як ніхто інше. Рассказывайте, бачите знаки у паводзінах іншых людзей. Так. Наступный нерв. Заставаться сконцентрованным, быть спокойным под тиском. Хавайте ваши пачуцці ад сусвета. Персонализация. Разуметь, что мотивуе людей, уключаючи сябе самога.
убачыць, што адбываецца ў чалавека ўнутры. Так, сацыяльная стейтхуд. Сацыяльная сіла, якая знаходзіцца ў бла-бла-бла. Добра, давайте персоналізм, давайте. Разумець, што думаюць людзі. І інтэлект у нас застаецца апошні, трэця, куды можам раскідаць. Адчувальны калькулятор. Ну, нам выпала моцненькі, карацей, будзе. А допель гэта не падвойны, там допельгэнг. Допельгэнг гэта допельгангер, ну, по тыпу двойнік. То бок, па сутнасці прызыванне, там сказана як другое дыханне, яно па сутнасці сваё другое дыханне. Апісанне такое, што той момант, калі вас аднаго не хапае, выклікайце другога сабе, каб дапамагчы вам. Ну, другое дыханне адкрываецца і ўсё. Так, факультэт інтэлекта. Звязанасць. Дзіўныя дзеянні скрозь гэты сусвет і па межы яго. Атрымайце веды адкульсьці яшчэ. Шэрая матэрыя, дэдуктыўны падыход, рацыянальны бок вашага розуму. Знаходзьце парадак ва ўсім. Паэзія, ваша магчымасць бачыць і як гэта, экспрэс, ну, паказваць, праяўляць тое, што іншыя не могуць. Ваш крэатыўны рухавік. Запісы. Набор фактаў і памяці аб гэтым сусвеце. Аб сусвеце. Разумець наваколле праз мінулае. Технофлекс. Разумееце, рабіце сістэмы машынамі, прымушаеце сістэмы машыны як гэта, пакланяцца вам. Ну, bend to your will. Рабіць тое, што вы пажадаеце. Тэхнічная экспертыза. Давайте рекордс, давайте памяць. Будем разумець больш пра свет. Пачатак вайны будзе ціхім. Я не запісаў. Псевдопод. Калісьці я ведаў шпіёна. She was brilliant, erratic, cursed. An anti-personnel mine in human form. Нават калі гэта ўспрыняць як гульню ад іншых распрацоўшчыкаў, пакуль пачатак файны. Ну, зноў жа, пытанне, як яна будзе працаваць далей, але гэта... Я скажу, што... У чым заблытанасць, карацей, давайте Zero Parades? У тым, што, па сутнасці, іх жа зарабілі Zaum, так? Я зараз зазірну у гэты самы, у краму. Вось, просто ад арыгінальнай, так, гэта Zaum, тая ж студыя, але гэта зусім іншыя людзі, абсалютна не звязаныя людзі. Гэта людзі, з якімі Zaum арыгінальны пасварыўся, па сутнасці. Гэта іншая студыя у сваёй сутнасці. Вось, у іх проста ёсць, ну, права і нейкія напрацоўкі, якія права на дыскалізіум засталіся ў іх. Вось, і напрацоўкі ў іх таксама нейкія засталіся. Вось, там, закрытыя дыскалізіум, калі што у яго было планавалася ажно 3-4 іншых тыпу гульні потым. Вось, проста яны ўсе закрыліся. І, па сутнасці, вось зараз з'яўляецца гэты Zero Parades, які можа бы спрацаваць. Я не думаю, што гэта будзе... Я думаю, гэта будзе такім, тыпу, клонам Disco Elysium, спробы паўтарыць. Вось, для пачатка пакуль выглядае неплага. Але, зноў жа, я пабачыў толькі менюшку стварэння персанажа, і я бачыў скриншотики. Яна была цудоўная, так, праклятая. Супрацьчалавечая міна у чалавечым выглядзе. Распавядзі мне пра яе. Her friends called her Herschel, but for her controllers, she was Cascade. Яе сябры клікалі яе Herschel, але для людзей, кантралюючых, яна была Cascade. Your name and your cryptonym. A dead limb twitches. Shadowplay уступае. За што у нас адказвае Shadowplay? Можна? Блин, падказкі няма. Хацелася б. Ваше імя і твоё імя і твой крыптонім. Мёртвая як там канцавіна рушыцца. Боже, гэта будзе складана. Гэтыя складаныя тэксты. Што здарылася з Cascade? Portofino 91. Portofino. Портфоліо, ну, карацей, файл 91. Уся хворая каманда. Нераспаведзеная катастрофа, цёмная старонка ў афіцыйных запісах. Наше напружанне вырасла. Так.
Так, давайте мой самый великий провал. Давайте-ка поглыбимся ў яго. Reports of how it went down remain contested. Даклады аб тым, як ўсё пайшло не так, ўсё яшчэ супярэчлівыя, непоўныя. Усё, што дакладна, яно пачалося з тэлефоннага званка і скончылася з 6 згубленымі шпіёнамі. 6 зніклых сяброў. Some say she blew the network herself. Некаторыя кажуць, што яна падарвала сетку самастойна, некаторыя вінавацяць структурныя фактары альбо транзакцыйны капітал. Я не маю для мяне сэнсу, што гэта такое. Так, рэшта толькі пахістала галавамі і паглядзела на разбіты і працякаючы сусвет. Як ўсё дайшло да гэтага? А што наконт Каскейд? Што здарылася пасля 91-го? І адклікалі. Яны адправілі яе ў маразільнік. Назаўсёды. Хутчэй за ўсё. Там было прыемна. Холодна. Прайшло 5 гадоў. І яшчэ больш і сусвет праліўся сам, выцек сам сябе. Кантралёры Каскейд загадалі ёй вярнуцца. Так. Портофіра 91. Портофіра гэта месца. Я падумаў, што гэта партфоліо, типу там файл. Портофіра гэта месца. Загадалі ёй вярнуцца ў Портофіра. Because I asked them to. Што змянілася? Навошта даслаць мяне назад? Таму што я іх... Чакайце-ка, гэта мы Каскейд? Гэта мы і ёсць Каскейд. Гэта за якой ўсё адбылося. Гэта мы былі ў халадзільніке. У іх нават назва нагадвае першапачатковую дыскалізм. Я бачыў пачатак інтэрв'ю з аднаго заўмуца, там не такі даўно. Трэба паглядзець, там цэлы кавалак, там здаравенны набор відэа ёсць на размовы з заўмуцамі. Вось, дзесьці ў інтэрнэце мне жонка закідывала спасылкі, я так і не паглядзеў. Вось. Мне цікава, я памятаю, што дыскалізм раней называлася не дыскалізм. Я не памятаю, якая назва была. Яшчэ адзін Disco Elysium, так, гэта літаральна гульня Disco Elysium, так жа пабудавана. Яшчэ адна гульня ад Zaum, якая студыя, якая рабіла Disco Elysium, толькі студыя рабіла, але людзі змяніліся, там ужо зусім іншыя людзі. Вось, і што за яна такая спрэчная будзе. У мяне са словом бурбулёніць было. Спачатку шукаў беларускіх слоўнікаў, не знайшоў. Падумаў, што паланізм. Стаў шукаць у польскіх, не знайшоў. Затое знайшоў у літоўскім нешта кшталту бурбулёці з пасуючым значэннем і пазнакай. Што гэта беларусізм, але цяпер не атрымліваецца знайсці. Цікава. Ну, гэта, тыпу, са слоўнікамі закалупаешся. Там, насамрэч, бывае такое, вельмі цікавыя рэчы адбываюцца. Было новае прызначэнне Каскейд. Я павінен быў табе распавесці. Я тут, а дзе ты? Прямо тут. Прямо тут, у фотеле, у бяспечным месцы над крамай з гэтых самых фатаграфій. У горадзе, дзяржаве Портофіро. А хто такія? Хто ты? Не вельмі важныя. Просто не вельмі армлайк. Ну, карацей, набор криптоплазмы. Блін, боже, у нас складана. Але перад гэтым я быў такім жа, як ты, шпіёнам для рэспублікі шпіёнаў, чалавечай рэспублікі. Адной з варыяцый чалавецтва. Это небяспечнае месца, Каскейд. Мне ніколі нельга было прыходзіць сюды. Што у нас? Exert limit, skill limit. Добра, паглядзім. Ну, у нас набіраецца параметра гэта. Я, дарэчы, нічога не магу рабіць тут.
Так. Ты... Так, что здарилось з тобою? I got caught with my pants down. Мене зловили без майтков. On the plus side, З іншого боку, worry about the independent. мені не потрібно більше клопотіться на конт незалежної думки або рухов. This was the human game. Це була чоловіча гульня, і він проіграв у її. Up his sea. Йому час сісти зі свого місця. Почекай-ка, як ми зараз розмовляємо? Not. Ми не розмовляємо. This is Це все ти. all you. Conversing with Розмовляєш зі своїми особистими і ментальними проєкціями. dissonance inherent to your role. Збираєш, спробуєш розібратися в дисонансі, які нормальні для твоєї ролі. І тебе так і тренували. Just one of the neat tricks you've learned to keep yourself alive. Просто один з приємних трюків, хитриків, які ти навчилася, ми ж яна, жінчина, так? Каб виживати. Яще більш прийде пізніше. А яка твоя перспектива, псевдоплот? Life is beautiful, cruel, full of hidden cues that I'm Життя пригоже, жорстке, повне схованих підказок, які я пропустив. next time. Магчыма ў наступны раз. Мне шкада, што мы ніколі не пазнаёміліся. Blame yourself. Не вінаваць сябе, аперант. Whatever happens has already Што бы не здарылася, яно ўжо здарылася. Мне прям падаецца, рухавік просто тыпу абсалютна ўсё. Дыск Элізіум. Прям мне падаецца, яны нічога не змянілі. Гэта просто рэскінчык дыск Элізіум. Рухавік той же па выглядзе, тут таксама Unity па адчуваннях. Статус эфекта цікава, што яно як працуе. Так, посуд недавно помыты. Вось он, гэта чел, так? Што тут яшчэ? Вельмі падобная вопратка. Уся папрасаваная і складзеная. У сметніку раптам размаўляем з гаджетом. Не, гэта вось, тыпу, як уводная, як і у Дыск Элізіум падобная. Толькі там алкагалізм нам з намі размаўляў, а тут трэніроўка шпіёна. Divinity Original Sin 2 атрымлівае яшчэ 5000. Нагадваю, што заўтра мы гуляем у Divinity Original Sin 2, і я планую дзесьці пасля стыкса, пасля таго, як мы зробім цэлую серыю стрымоў па рулетцы, мы, хутчэй за ўсё, зробім серыю стрымоў па Divinity Original Sin 2, пакуль вы будзеце іх актыўна, калі будзеце актыўна прасоўваць Divinity Original Sin 2, то мы абавязкова гэта зробім. Вось, я думаю, што ўжо дастаткова на там, нармальную такую серыю, я вам вінны. Вось, паглядзім. Добренька. Падаецца, час працуе так же сама, тут незразумелая, так. Гэта што? Гэта што? І ўсё, я зламаў гульню, так? Не, яно просто не працуе нармальна. Типу, нешта актывавалася, але ў той жа момант я нічога не магу кантраляваць. Ладно, давайте з ім паразмаўляем. Ён так жа і быў, калі ты прыйшоў. Калі ты прыйшла. Laid on the chair before you is a man, approximately mid-30s. His chest rises and На фотелі, у фотелі распаўстаўся чалавек. Дзесьці у сярэдзіне сваіх 10-35 гадоў. Mid-30s. 30 гадоў прыкладна. Яго грудзі ўздымаюцца і ў спакойным рытме. І ён глядзіць на цябе не міргаючы. alive, yet not alive. Інстынкты кажуць, жывы, але не жывы. Кожны шпіён бюро аперантаў мае назначанага партнёра і яго двайніка. Гэты чалавек павінен быў быць вашым. A to pair of твоим. headphones have slipped partway off his head, connected to a stereo Пара system навушнікі звісаюць трохі з яго галавы, прымацаваныя да стэрэасістэмы, якая знаходзіцца за ім. Гэй, псевдопот. No response. Ніякага адказу. His eyes are still fixed glassily on the Яго вочы ceiling. ўсё яшчэ торопяцца ў столь. The pupils quiver like a Мне падаецца, я зараз памру, блін, тут. За сума.
А DOS 2 так само бясконца, як Дігера? Не, яна не бясконца, яна просто доўгая. Вітаю, Ціртхе, і віншую 40-стрымовым стрыкам. У сэнсе 40 дзён прачынаюся болей-меней нармалёва. Ну, прачынаешся нармалёва, але важна яшчэ і высыпаць свае гадзінкі. Скажу, як чалавек, які сёння не выспаўся. Лепей высыпаць свае гадзінкі. Так. Паглядзець на столь. Cream paint, peeling slightly. Фарба A small крыху room in адвальваецца. the city Невялічкі park пакой. is prime. Nothing to suggest why the man is so Невялічкі пакой у interested. горадзе у заняпадзе. Нічога, што б падказала, чаму гэты чалавек так зацікаўлены ім. Дарэчы, пакуль, вось тыпу проста чытаючы гэты тэкст, ён мае шмат тэрміналогіі, але ён прасцей, чым Disco Elysium. Ён не так цікава напісаны, як Disco Elysium мускі. Просто назірання. Так, у мяне нешта... Мне стрым адваліўся, альбо што? Не. Упаў, так, упаў стрым. А што за лухта? Прям у 0 просто уляцеў. Давайте-ка я проверю интернет. Интернет подаецца на месца. Ну так, интернет на месца, гэта Twitch. Это реально приколы с Твича. Упс. Твич нешта шкодзіць. Так, добра. OBS спрабуе перападключыцца. Я не ведаю, разорваўся. Перападключыўся, добра. OBS адключыўся ад Твича поўнасцю. Так, усё. Добра. OBS адключыўся ад Твича, просто ўшчэнт. Абсалютна ў 0 разорвалася. Вось не ведаю чаму. Так, і не ведаю. Я не ведаю нават, як яна будзе на Твічы, можа быць разорваным будзе стрымом, але я закіну адным кавалкам. Ось, ну і ў сэнсе на YouTube закіну адным кавалкам, будзе нармальна. Так, пакранаць яго руку. You get no response. Ніякага адказу. No flinch. No Не... Ну, што цікава, яна прачытала адно, а тэкст напісана іншае. Карацей, ніякага адказу да яго. Паэзія. Фільм монахромны і ціхі. Адзіны саундтрэк, які чуецца з праектара, гэта цэлюлоідныя рухі з яго спулу. Прачакайце-ка. The only soundtrack is the low hum of the projector. Адзіны гук гэта гук праектара, калі цэлюлоід рушыцца праз яго спул, гэта шпулька, ну, типу, круцёлка такая, кружэлка. As you stare down at him, the man Калі ты глядзіш на яго, сліна збіраецца на краю яго рта, паглядзець у яго вочы. Зялёныя, так, колер іх. Зараджанае пустое месца за імі, быццам бы пакой, які хтосьці пакінуў у апошні момант. Твар навокал вачэй, яго сківіца, адчынена яго гэта самае кожух на словы, штука на вочы апранаецца, каб глядзець акуляры, вось. Яго акуляры вісяць. Так, навушнікі. Добра. У яго ёсць трошкі праплешына, там, дзе навушнікі часта знаходзяцца. Пацерці яго пустое месца проста на ўдачу. highly pleasing rubbability. Эфект адчування ўдачы. Ну-ка. Што гэта? Я атрымаў сабе параметры за гэта. Я атрымаў, што я атрымаў? Яшчэ раз. Nerve +1. Entanglement +1. Цягнецца 5 гадзін. 5 гадзін я адчуваю сябе пад удачай. Глядзіце яго вопратку. Stiff collared shirt,
A smart Так. brown jacket. Кашуля. And nothing below Так. the waist, but a pair of І толькі ў маєтках сидіць. Гэта мы і так можем побачити. Я скажу, текст горш, чим у Disco Elysium. Типу, ну, як він написаний по-англійську, він не настільки цікавий, не настільки поетичний, але він більш шпіонський такий. Просто оцінюють, холодна оцінка у тексті читається повсюду. Улічваючи, што гэта іншыя людзі пад маскай знакамітага імені, мне здаецца, што гульня праваліцца. Мне таксама гэта вельмі дрэнная камбінацыя. Я бы ў гэтую гульню пагуляў і зрабіў бы сваю тыпу ацэнку, але калі бы, вось рэальна, калі бы студыя называлася па-іншаму, я такі, людзі робяць як Disco Elysium. І тады бы у мяне было бы няма пытання ўвогуле. Тыпу, гэта свая гісторыя, свае людзі, яно можа быць горш, але праблема ў тым, што яны выкарыстоўваюць тое ж самае імя. Таксама, як і Little Nightmares 3 у параўнанні з Reanimal выглядае смутна. Ну, вось, праблема у... Ведаеце, тыпу, людзі заўважаць, што гэта іншыя людзі рабілі. Яно можа быць колькі угодна імітаваць арыгінал, ну, тыпу, арыгінальную штуку, але калі гэта робяць іншыя людзі, адчуваецца, што гэта іншае. Згодна, так выглядае, як гульня Паразіт. Так, мне адчуванне паразітызма ёсць. Шчыра, вось рэальна была бы просто, пераназвалі бы студыю. Тыпу, пераназавіце яе Заума, ну, тыпу, зрабіце бранч іншы. Заум пакіньце толькі як імя, пераназавіце студыю, пакінуўшы аўтарскія правы. Усе. Сабе. І ўсё. І вы нармальна будзеце. Тыпу, змяніце назву. Людзі вельмі вешаюць ярлычкі такія на ўсё, і для іх назва кампаніі, калі просто рэбрэндинг робіцца, гэта рэальна працуе. Ну, тыпу, рэбрэндинг і змена назвы уплывае на меркаванне людзей. Вось, адзінае, што гэта самае, ну, гэта можа, яны хоць неяк спрабавалі, можа быць, прадаць. Вось, з паметкай Inspired by. Ну, нешта такое. Рэальна, калі б гэта просто зрабілі іншыя людзі і не звязаныя абсалютна, ніяк не за... Просто тады можна было бы міма яе прайсці. Вось, мне, дарэчы, акрамя гэтай гульні, яшчэ падобная ёсць, такая ў коміксавым стылі. Вылетела з галавы. Карацей, таксама падобна на Disco Elysium, такая же ідэя, толькі яна коміксавы стыль мае, не так даўно выйшла, і вось назва мне вылетела, на жаль. Вось яна мне цікавей нават зараз. Ну, я не ведаю, якія тэксты, але гэта тэкст дакладна. Ён як бы горш, але ён проста аналітычны. Тыпу, ён можа быць і не горш, нават сказаў бы, але стылістыка зусім іншая. Гэта прям адчуваецца, што нават не звязаныя рэчы. Так. Магчыма, проста сістэма самаахова. Добра, ладно. Апошняя абарона жывёлы, спрабаваць прыкінуцца мёртвым. Пасля таго, як вашыя вокі прызвычаюцца, вы заўважаеце, што чалавек таксама носіць 3 слоя самых шкарпэтаў. Кожны трохі карацей за той, які пад ім. З-за чагосьці гэта дэталь для вас адчуваецца вельмі сумнай. Магчыма, ён перагрэўся, яму прыйшлося зняць штаны, каб кампенсаваць. Цеплавая кома. Адно магчыма, але вельмі малаверагодная прычына гэта яго бегучага становішча. Праверыце асяроддзе вакол яго. Ніякага водару, не водару, а смаруду алкаголю, скажем так. Альбо ніякіх кантэйнераў, ніякіх наркотыкаў, параферналія, божухна. Таксама, толькі дрот, які тарчыць са старай сістэмы. Нагадвае мне пра прос для касманаўтаў. Ну, тыпу, якія ў космос выходзяць. Мне падабаецца персанаж, ну, галоўная гераіня.
Ось, просто да гульні ў мяне яшчэ пытанні ёсць, але шарм пэўны ў галоўнай гераіні ёсць, я таксама лічу. Твои пальцы заважаюць нізкае тройскіх грудак там, дзе это самое, сківіцца дакранаецца шыя. Узнятая, але не заўважная, але не крытычная. Выглядае медычна. Калі так, яго становішча па-за межамі твоей сілы дыагностыкі. Ты ніколі не бачыла нічога такога. The man's eyes glisten. Bright red veins blossom around their edges. Оу, што гэта ў нас? Новы стан? Досье? Не можам пераўзайсці праекцыі на адносіны, relation checks. А што так? Вось гэтае. Што бы гэта не значыла, мы праверкі там не можам прайсці. Блин, я могу? Ладно, покинем як ёсць. Магчыма, гэта нейкая падстава. Калі так, ты зайшла прямо ў яе. Сілы зараз у жудасным рухе. Круціцца як духі навокал на краю твайго простой план разумення. Як бы ён так не скончыў, за той же самае. Мы згубілі аперанта. Пакуль ён тут ляжыць, маручы ў дзіўным горадзе, вы апошні сябру, які ў яго ёсць. Так. Блин. Цікава, можам яму неяк дапамагчы. Добра, пашукаць нейкія падказкі. Пад яго джекет. Ну, карацей, у яго вопратцы вы знаходзіце заламінаваны бэджык. Адзначэннем бюро імпарта-экспарта Рэспублікі Народнай Рэспублікі Кахіла. Імя Эстраман Ті. Под гэтым тытул. Ім Экс Лид Хосері. Я не ведаю, што гэта такое. Не Ім Экс, а толькі Лид. І Хосері мне нічога не кажа. Гандляр шкарпет для Ім Экс бюро. Одно з самых правераных прыкрыццёў бюро аперантаў. Пачакайце-ка, вядучы? Гэта тое, што напісана на бэджыке. Гэта толькі прыкрыццё. Цікава яшчэ, што ведаеце, на чым сэканомілі? Так, мелкі момант. Як сэканомілі, так? Тут, па сутнасці, паўсюль гэта голас вось гэтай гераіні, таму што ў яе няма такога прям развальваючыхся, ну, як мінімум не адчуваецца ён пакуль так, як у галоўнага героя Дыскерізіум, не ведаю, навошта я не кажу проста Гары, і у выніку з-за таго, што свет як бы не разваляецца на кавалкі, яна больш сабраная, хоць і ёй складана, тыпу, яна трошкі псіхапатка такая, ну, па адчуваннях, такая вось спецагент. Вось, але ў той жа момант гэта ўсё яна адзіная, яна цэльная. Просто тут жаночы голас, які гаворыць у тым жа стылі, як і голас у дыска, але не тлумачыцца чаму. І паналіз тэкстам з правага боку, там гэта стужка кампутара, а тут там усё гэта мае тлумачэнне, тут просто беспадстаўна скапіявана. Так, гэта поўнасцю тыпу ўзята стылістыка, гэта поўнасцю паўтарэнне элементаў. Я бы так глыбока нават не лез, нават на павярховым узроўні гэта зусім іншая гульня. Ну, тыпу, гэта гульня ад іншых распрацоўшчыкаў. Тут
такі гары, я думала, мы Рафаэль Амброзіус Кусто. Вы бач, мы сапраўды Рафаэль Амброзіус Кусто. Так. Мне падаецца, я сапраўды правалілася, так. Balance U адрэдагавана, потым ты адрэдагавана, але не перад тым добра, мы не ведаем нічога, так. Гэта тлумачыць, дарэчы, 3 пары шкарпэтаў. Носіць тавар, каб прасцей было яго паказваць, аперант, які адданы сваёй ролі. Шкарпэты, вельмі софткорна. Гэта не хардкор. Не софткор, гэта надзейны кор. Аднак аперанты... Так, аперантаў пытаюць, каб яны прыносілі новыя прапановы у практыкі у тэатры дзеяння. In theater, я так разумею, гэта нейкі, можа, вайсковы нават шпіёнскі тэрмін, але па сутнасці яны маюць на ўвазе тэатр, дзе адбываецца іх праца, то бок на мясцовасці, скажем так. Што-небудзь яшчэ ў яго кішэнях. Яшчэ 3 дадатковыя рэчы. Кавалак паперы, картка бізнесовая, карацей, гэтым самым, візітка. І зацвярдзелая цукерка. Ям-ям кэнді. Давайце-ка. А чаму і гука няма некай? Мне музычкі не хапае. Прям цішыня абсалютная у гульні. Так. Абгорнуты квадрат спрасаванага цукру. Яны такі цвёрдыя, што твае пальцы нават не могуць зрабіць ніякага адбітка, неважна, наколькі ты напружваешся. Са смакам колы, калі б табе прыйшлося б паспрабаваць здагадацца. Выглядае вельмі олдскульна. Крэпкая хрень. Так. Я не ведала, што яны ўсё яшчэ іх робяць. Давайте-ка паспрабуем яе з'есці. Дэлірыум падняўся. Добра, гэта дрэнна. Табе прыйшлося зрабіць 5 моцных укусаў перад тым, як табе атрымалася зламаць яе. Маленькія цукровыя кінжальчыкі ударылі ўнутр твайго гурта. Так, падрабязнае апісанне. Смак нават не падобны на колу, вельмі непрыемна. Вельмі ям-ям, так як я і памятаю, працягваюць ажываць. Яшчэ пасля некалькіх спробаў пражываць, я збіраю у вас усё жаданне праглынаць гэта. Адчуванне ў роце проста перапаўняе вас. Глядзець кавалак паперы. Што гэта такое? Заказ на 10 шкарпет. Адпраўлены карму на Песо, Fashions and Garments, Бутлег Базар. Добра? Бутлег Базар. Нейкі каардынат, нейкае гандлёвае месца. Але ты ў ім ніколі не была. Толькі 10 пар? 5 пар, 10 шкарпет. Паглядзі-ка, банда. Яны адправілі бізнес-хлопчыка вялікія грошы. Big Money Business Boy. Твой двайнік выконваў кантракты, выкарыстоўвае сваё прыкрыццё. Нагода, за чаго і ты тут, усё яшчэ з'яўляецца незразумелай. З макам рому няма, вось хацелася б, але нешта няма. Цяпер мы вытрацім усе грошы. Яе можна было не грызць, яе можна было лізнуць. Але трошкі. Зусім крышачку. Так. Я скажу, тэксты прасцей. Прямо яны прасцей. Адчуванне, ведаеце, чымсьці падобна на... Я скардзіўся на гэта у Rogue Trader. Так. Я читаю сказ, а ён не прыносіць задавальнення, так? То бок ён больш пусты. Ён быццам бы проста словы для слоў. Я не менш, чым у Rogue Trader. У Rogue Trader увогуле ўсё дрэнна з гэтым было.
Але тут ёсць назіраецца такая ж хрень. Ці лізнуў я дохлага паука ў Андердарку? Не памятаю, по-мойму, не. Альбо лізнуў, я б лізнуў. Альбо не, я не памятаю, гэта даўно было. Гэта не сапраўдны парадак. Гэта парадак, так, сімпатый. Ён дакладна праявіў гэта сам, як гэта, падаваўся гэтаму кармуна. Добра. Агледзець візітку. Вельмі простая памятая. На ёй напісана ўсё, што вам патрэбна, гэта цуд. Пад малюнкам адрэзаных вуснаў. Не, disembodied, ну, у сэнсе, што вуснаў без цела каля тэлефоннага прымальніка. Я не пытайце, я phone receiver, як раз такі, яно так напісана. Што заўважна, няма ніякага нумара тэлефону. Перагарнуць картку. Так, на іншым баку немагчыма прачытаць нешта напісана. Што бы не было напісана, яно пачынаецца з D. Into your pocket it goes. Добра. У цябе павінна быць інфармацыя па майму назначэнню. Хоць што-небудзь. Нават і адказа няма. The people's spy cannot be caught shirking. Time to escalate. Давайте паспрабуем. Вось зараз першая праверка. Добра. Cannot exert anxiety. Вось гэта мне цікава. Exert, гэта типу пераўзысці... Не ведаю, давайте спрабуем яго абудзіць. Правал. Не атрымалася. The people's spies will not be caught shirking. Так, патрабаваць наше, каб нам далі assignment, гэта наше назначэнне, па сутнасці нашае заданне. Мы шпіёны, якога няма задання, і хутчэй за ўсё яна памятаю, я няма такой, што є поўная амнезія, але яна сама яшчэ не сабрала сваю галаву у парадак. Я магу гэта нічога ўпранаць, з гэтага я не магу. Добра, цікава. Інфармацыя, інвентар, дасе. Карацей, меркаванне пакуль за колькі мы пагулялі, я не ведаю, я не сачыў за часам, мы 10-40-50 хвіліну я гуляем. Меркаванне такое, тэкст паслабей, то бок ён не настолькі моцны, як у адрыве ад дыска Элізіума і ад Заума разглядаць, у прынцыпе, няблага. Ну, тыпу, па сутнасці няблага. Вось. Але зараз пагуляўшы ўсяго 40-50 хвілін, мне захацелася далей, можа, ну, прям... Не, сёння я дакладна не сяду. Але ў бліжэйшы час сесці, далей пераклады яшчэ рабіць дыск Элізіум. Вось такое. Разумееце, то бок, ці варта яно таго? Я не ўпэўнены. Я бы параіў, калі вам цікавая тэма шпіёнаў, мне цікава тэма шпіёнаў. Вось. І я бы ў гэта, можа быць, нават і пагуляў бы. Вось. Мне не вельмі падабаецца тэкст. І праблема гэтага тэкста на стрымах, яго складана чытаць, таму што жарцікаў тут не будзе. Гэта гульня падаецца больш сур'ёзная па... Дыск Элізіум таксама сур'ёзная, але яму ёсць месца абсурду прям бясконцаму. Калі вы жадаеце калі вы пажадаеце, дыск Элізіум можа пераўтварыцца для вас у вельмі весёлую гульню, калі вы пажадаеце. Калі вы не пажадаеце гэтага, то гэта вельмі дэпрэсіўная гульня. Тут, падаецца, яна будзе мець адзін стыль. Яна не будзе такой шматбаковай і унікальнай. Ну, у прынцыпе, дыск Элізіум, мне падаецца, гэта такая штука, якую паўтарыць немагчыма. Таму я, у прынцыпе, не вельмі клапачуся, але ў такім стылі гульні хацелася б бачыць часцей. Так, ну-ка, давай. Чым наша задача? You grab him by his skinny shoulders and heave him upright, his head lolling backward as he rises. О, я нават гук выдае. Не атрымліваецца. Мы крычым на яго. Не хапае, насамрэч,
можа быць гульню выцягнула бы тое што ў Disco Elysium было, калі слабаваты тэкст, то гэта можна было бы палепшанымі анімацыямі выправіць, так, потому што ў Disco Elysium якраз таки тэкст выйгрывае табе візуал не той каб патрэбны, а вось зараз не альбо гучкі не хапае, вось зараз там яны актыўна пераругіваецца з ім, але нічога гэтага не адбываецца. Не падабаецца што тэкст не беларускай, вось гэта мне таксама не падабаецца. Вельмі абмяжоўвае аўдыторыю гэтай гульня, вельмі абмяжоўвае. Ось, але ёсць Disco Elysium, у якога ёсць пераклад. Навошта нам гэта, правильно? Лепей Disco Elysium дарабіць. Так, яшчэ яго дёргаем бессэнсоўна, гэта не дапамагае, ён усё яшчэ не прыходзіць у сябе. А навошта на падлогу яго? А можна яго неяк па-чалавечы размясціць? Ён там комфортна мег да гэтага. Так. Like a crumpled puppet, bony hips raised to the air like antennas. Вось, дарэчы, апісанне таксама, я не ведаю, чаму мне такая падаецца ўсё тое ж самае, але не тое, ведаеце? Нават фраза, вось гэта апісанне, ён напускаецца ўніз ў дзіўнай позе. Быццам бы як лялька, якой адрэзалі нітачкі. Яго кастлявыя бакі тырчаць у паветра, быццам бы антэны. Я вось неяк яно не тое, быццам бы, просто не тыя словы падабраныя. Я не ведаю, вось яно быццам бы тое, то бок тое ж самае разважанне, але у гэтаксама у Disco Elysium усё адчувалася неяк гэтым самым, быццам бы ты размаўляеш рэальна самім сабой, тое што цябе клапоціць, то бок у кожным такім апісанні была кропачка гары, ведаеце, крыху гары у кожным вось такім уяўленні, ты разумеў што гэта гары, так, ой, убачце, я мікрафон зачапіў, а тут адчуванне быццам бы яно зверху, быццам бы неякось тыпу нам патрэбы на апісанне дадаць якое-небудзь, я не ведаю. На 30-й хвіліне Рэлев заўважыў, што гэта не Disco Elysium. Тут памыліцца было проста. Вось і ўсё, што ты атрымаеш на концу брифінга. Так. Знаходзіцца ў такой рэакцыйнай позе, гэта таксама яшчэ адзін здзег. Добра. І там як бы быў жарт, рэпліка, але яна быццам бы не такая смешная. Сумненька, але ў той жа момант, мне уступ моцны, мне спадабаўся уступ. Вось як яна тыпу разважае, хто я такая, тыпу агент, вось гэта ўсё шпіёнская хрень пачынаецца аналіз верхаманства. Я разумею, ну тыпу я можа дакалупваюся. Насамрэч, калі бы гэтага апісання не было, мне было б прасцей нават. Просто проігнаравана. Вось гэта вось добрае. Без свайго фоталя ён выглядае больш крохкім і поўнасцю згубленым. Вось у гэтым ёсць, вось у гэтых радку ёсць тое, што я кажу. А там дагэтуль, ну неяк быццам бы як апісана вось гэтая поза і потым ну неяк не той тэкст, не той тэкст. У нас нет, можна працягваць. І ведаеце, таксама час ад часу шалёныя дыялогі ў Disco Elysium хацелася зрабіць проста таму што. А зараз можна працягваць з ім размаўляць, калі ён у такой позе, але вось толькі камічнай сітуацыі я не бачыў. А тэматыка гульні занадта сур'ёзная для гэтага. Тыпу там-то пра алкаголіка, калі б ён працягваў размаўляць з гэтым самым, з чалавекам непрытомным, гэта было бы, можа быць, смешна, так? Тут і гэта мы рэальна нам патрэбна атрымаць заданне, і мы не атрымаем нічога. Ну, давайте паспрабуем. Вось, там што Disco Elysium такія дыялогі, ты ведаў, што яны да чагосьці прывядуць. Мне так падаецца, што тут не будзе. Гэта літаральна першы дыялог у гульні. То бок, ну, ён павінен быць прапрацаваны. Нават калі некаторыя неўдалыя, гэта павінен быў быць адзін з самых такіх удалых. Вось. Таму што Disco Elysium робіць літаральна за першыя пакоі, некалькі пакояў. Табе ўжо накідваецца ўсё, як будзе працаваць далей. Абсолютно ўсё.
Там, дзе ў іншых месцах гуля можа трошки там правіснуць нейкі дыялог не такі ўдалы, хаця там такога мала, то гэта не так адчуваецца, таму што пачатку. Тэксту Elysium лайкі гэта істотна. Я згодны. З іншага боку, я згодны быў бы, калі б яны не спрабавалі паўтараць тыпу вось гэтыя тропы сюжэтныя, тыпу абсалютна абсурдныя опцыі дыялогу. Нават калі гульня менш па тэксту будзе больш лінейнай, больш пра шпіёнскія гульні і сканцэнтраваная на гэтым самым на заданнях, тыпу, ну і рэальна абсалютна ігнаруючы там, ну, маральны стан і вось гэта ўсё было бы крута, было бы файна, мне падаецца. Яны маглі бы нават зменшыць колькасць яшчэ персанажаў вось гэтых здольнасцяў, каб проста яны былі больш насычанымі. У Disco Elysium, мне падаецца, трошки перабольшана, ну, больш персанажаў, чым патрэбна, але калі ты скароціш гэта да 6, там 9, напрыклад, і прапрацуеш іх лепей, вось, зробіш іх больш індывідуальнымі, тады гэта ўсё роўна працуе ўсё. І не абавязкова рабіць Disco Elysium, можна рабіць менш па памеру. Вось, яны маглі бы такім шляхам пайсці. Вось, пакуль графаманства адчуваецца. Здаецца, аматары Disco Elysium уласна не ведаюць, чаго жадаюць працягу. А не будзе, я, як фанат Disco Elysium, я не жадаю працяга. Я жадаю іншага. Я не жадаю яшчэ... Мне падабаецца ідэя гэтай гульні, што гэта шпіёнская гісторыя. Я шчыра, вось пачатак, уступ, ён вельмі такі шпіёнскі, сканцэнтраваны такі ваенны трылер, так. Вось зараз абсурдная сітуацыя, я тое, што спрабую з ім дамовіцца, калі я дакладна ведаю, што нічога не атрымаю ад яго. Ну, то бок бачна, паглядзіце на яго, нічога я ад яго не атрымаю. Вось зараз ён маўчыць, вось зараз, так, моя фраза. Ну, мы пачалі не з той нагі, давай паспрабуем зноў. Ты жадаеш працаваць разам? Псеўдапот не адказвае. Рэпліка. Усё яшчэ працуеш над гэтым назначэннем? Нешта новенькае? Ён усё яшчэ маўчыць. Гэта абсурднае. Вось гэта неблага. Вось Shadowplay, дарэчы, самае смешнае зараз было ад гэтага самага, ад майго розуму. Shadowplay. Як і любы добры аперант, ён трымае ўсе карткі пры сабе. Вось. Гэта няблага, але толькі для гэтага вось гэта дзіўная трошки сітуацыя, якая выбіваецца са шпіёнскага трылера, ну, такое. Вось, таму што, каб вы разумелі, Disco Elysium гэта голы пісталет, так, з дэпрэсіўнай і глыбокай гісторыяй. Ну, спачатку табе пачынае з нейкай абсолютна абсурда нейкага і месцамі супердэпрэсіўнага. Але дазваляе жарты там ідуць, таму што калі ты жадаеш жарт, то ты атрымаеш жарт. Калі ты не жадаеш жарт, то ты іх не атрымаеш. Гэта спрабуе быць... гэта не той персонаж, можа быць, для якога такія рэплікі ўзяты, на мой погляд. Не пасуючы. Вось, і наконт таго, што так, фанатам Disco Elysium не патрэбна нічога, акрамя Disco Elysium. Калі хочацца штось рабіць, трэба рабіць падобнае, але не капіраваць адзін у адзін. Пакіньце гісторыю выключна сур'ёзную, напрыклад. Так. Ты можешь мне довериться зараз. Блин, ну ладно, давайте. Вельмі інтрыгуючы. І гэта жарт, наконт таго, што ён не адказвае, ён працягваецца вось ужо, тыпу, вось адсюль, дзесьці. Вось адсюль. І мы вось гэты набор рэплік, ён ўсё яшчэ працягваецца. Працяг уже ёсць, он быў напісаны яшчэ да гульні. Ну так, это пра кнігу гаворка. Мне шкада, што мы не зможам прадаваць шкарпэты разам. Ну, добра. Пойдзем ад яго. Не бессэнсоўна. Не, я трошки расчараваны. Я чакаў ад большага. Я разумею, што гэта іншыя людзі, але я трошки чакаў большага. Вітаю ўсіх. Так, вітаю Лекса, вітанчкі рэйдерам. Мы зараз сядзім, глядзім розныя дэмкі, паглядзелі сёння Replaced, паглядзелі Голдмана, зараз правяраем Zero Parade, якая па сутнасці як не працяг, а Disco Elysium like, калі вам это так прагучыць. Гульня падобная на Disco Elysium. Зробленая той же студыі, але іншымі людзьмі.
Голдман і Replaced. Я просто пасля Голдман, мне настолькі дысананс яшчэ пасля Голдмана і Replaced, што ну реально Zero Parades выглядае вельмі слаба, прям супер слаба у параўнанні з Голдманам і Replaced. А ты распрацоўшчыкі, якія сышлі са студыі, яны ж таксама нейкую гульню выпускаюць. Яны там я не змагу вам патлумачыць, што за лор, што ў іх там адбываецца, але я ведаю, што яны разбіліся на некалькі груповак, таму што заум разваліваўся кавалкамі, наколькі я ведаю, таму што ён разваліваўся некалькі разоў, я гэта чуў. Ну, я такі па тыпу, яны разваліліся, ушлі ўсе распрацоўшчыкі, а потым такі праз паўгады, праз год, яны ўсе ўшлі яшчэ раз. І тыпу, окей, ладно. Ну я так разумею, што там па сутнасці рознымі групоўкамі нейкімі выйшлі са студыі і вось працягваю. Ну, штосьці сваё робяць. Ось. Вітаю, Паладзін, вітанчыкі. Карацей, так, Replaced, Goldman, Rаю, Zero Parades, толькі калі вам падабаецца гэты самы шпіёнскія трылеры і я толькі каму падабаецца, але яна нейкая дзіўная. Некаторыя дыялогі зусім не... Яны быццам бы выдраныя з дыска Элізіума і памешчаны ў шпіёнскі трылер. Я пакуль не разумею настрою гэтай гульні. Добра, давайте дайдзем я да яго. Ён усё роўно нічога не адкажа. Там усё роўно можна з ім размаўляць, калі зразумела, што на зямлі ляжыць і нічога нам не адкажа. Мне проста не хочацца нават гэта перакладаць, вы разумееце? Я хутенька прачытваю, але сэнса новага тэкста не дадаецца. Калі кожная новая фраза ў дыскалізе магла быць проста прям падарункам, і я хацелася не прапусціць. Вось давайте паслухаем, што ён слухаў-то. Слухайте, можа мы якую яшчэ дамку іншую паглядзім? Я неяк не ведаю. Чытаць тэкст, які па сутнасці, ну, пад у расслабоне, не на стрыме, можа быць, я бы і па крыху тыркаў бы яе, але так не. Спусціцца ўніз, добра. Добра, зробім. Я зараз хутка чат, я сам сабе гэта зраблю. Ультравіолета. Мы не ведаем гэтай песні. Что это у нас тут? Давайте прослухаем. О, выглядите навокал нас крутится нешта. Але гук, ён жа у яго навушнікі прычапленыя. Давайте пагласней. Яна што, зламаная? Падаецца, ўсё працуе, але ніякага гука. О, цікава, ось далей пашло. Цішыня быццам бы была захоплена іншай цішынёй, быццам бы цемра, блин, што навокал нас круціцца. Быццам бы цемра ночы, а паўзе па сценах пустога пакою. Паслухаць яшчэ больш. Гэта новая цішыня пранікае ў кожны кут твайго цела. Пачынае калупацца ў ім. Спрабую пабачыць, што будзе з гэтым. Яшчэ паслухаць. Усё яшчэ няма гука. Але ў тваім розуме ствараецца малюнак Хіса. Мне падаецца, мы зараз памрэм. Давайте паспрабуем. Што ўнутры гэтага кола, якое мы бачым? Правал. Твой розум пусцее. Быццам бы электрычнасць вырубілі далёкай гэтым самым далёкім штормам.
Што гэта? Same day you were just living. The second floor studio apartment above the photo 24. Вось это круто. You wait film lab on orphanage slowly. Я зараз просто хутенько это праходжу, таму што трошкі графоманія. Same. Just about. Nothing. You're simply playing a disc on a common home stereo system. The sort of thing millions of people. No. You the static Ну, сейчас поняли. quiets as you reset the volume. A brief internal. You remove the red disc and place it. Добре, забираємо з собою, і мамаль померли. This small table has been А, won't be a Rosa Labrador. чаму мені у дискерізм було весело, а тут мені млосно трошки такий є ще текст. Настільки дивно. Настільки дивно. Ось вона дивний запис. Який не зрозуміло. 5 стол? Amidst the smokes, ease of mind. Cool. Цигаретки, добре. Магчыма, належыць псевдоподу. Nothing out. Добре. Secreted neatly against the inner wall of the Але там схавана just штосьці. as you were once taught to do yourself. A crispy Кавалачак паперы памерам А7. На ім напісана Egypt wool, bubsquaks, ongs. шифр нейкі. Шифротэкст. Добра, кароткі. Хутчэй ўсё шифр резеда. Ой, блин, да що ж я чапляюся? Я просто мікрафон яшчэ пераставіў трошки і зараз незвычайная трэцяя пазіцыя ў яго. Так, сам базовый, які выкарыстоўваецца ў бюро аперантаў. Зроблены, каб яго можна было расшифраваць аднаразовым ключом. Добра, забяром з сабой. Slides nicely into your pocket, as though it always belonged there. Даткі мае нотачкі, цыдулкі мае цыдулачкі, мы ж усе заходзім у гульні, каб пачытаць, каму ўвогуле патрэбны кнігі. Не, ну, тыпу, ўсё ж такі інтэрактыўная кніга, гэта цікава, ну, на мой погляд. Тыпу, у цябе, калі шмат варыянтаў развіцця падзей, і у цябе, ну, па сутнасці, тэкстам, як бы, розныя падзеі развіваюцца. І калі тэкст цікавы, то гэта працуе. Калі тэкст не цікавы, гэта ўсё разваліваецца, гэта пераўтвараецца ў графаманію, якую хочацца скіпнуць. Вось. Про эзотерик Эб нешта чулі, пішу, што яна таксама натхнёная дыскалізм. Эзотерик Эб, дай-ка пагляджу. Я кажу, я заблытаўся там у гэтых праектах, якія яны ўсё там рабілі, розныя людзі, падобныя на дыскалізм. Просто большасць з іх не дажыла да свайго выхада. Эзотерик Эб. Не, мне падаецца, упершыню бачу. Чаму мне гоблін там кагосьці нагадвае? Ну, вось я гляджу. Цікава. Я бы дадам у вішліст. Дадам у вішліст, няхай будзе. Во, Ру Волей. Дзякуй. Я якраз такі пра яе казаў. Коміксны стыль і гэта самае. Вельмі падобна. Яна ў мяне ў вішлісце ёсць. Я забыўся проста, як яна называецца. Я не спрабаваў дэмку, але мне падаецца, вось яно працуе лепей. З таго, што я бачыў, яна якраз такі нармальны такі спроба паўтарыць дыскалізм толькі па-свойму. Калі аматар дыскалізм кажа, што гэта графаманія, тады ўсё сапраўды дрэнна. Тэкст важны. Тыпу, як ён напісаны, гэта важна. Не важна, што за чалавек. Цікавы тэкст цікава чытаць, не цікавы тэкст не цікава чытаць. І ён не абавязкова можа прыносіць новую інфармацыю. Гэта проста калі тэкст напісаны нецікава і ён не прыносіць нейкай новай інфармацыі, не дае нейкага адчування, і гэта дрэнна, гэта слаба. Вось пакуль мяне вельмі зламаў гэты чал, таму што там прям цэлы сегмент, які абсалютна не смешна ў кантэксце як бы атрымаўся. Мы тут у нас тыпу сур'ёзная дэтэктыўная нейкая херня ў нейкім сваім дзіўным сусвеце, і ў той жа момант мы жарт толькі ў тым, што мы размаўляем з чалавекам, які дакладна непрытомны. Мы дакладна ведаем, што мы непрытомны. Мы дакладна ведаем, што ён непрытомны. І мы працягваем з ім размаўляць. Жарт толькі ў тым. Усё, больш ні ў чым жарта няма. Жарт толькі ў тым, што мы працягваем з ім размаўляць. Гэта слабы жарт.
Руволі гэта расійская гульня? Не, падаецца не. Зараз пераправеру. У мяне ніякіх адзнакаў няма, што гэта расійская гульня. Ну, тыпу, у мяне куратар ёсць у стыме. І там нічога няма такога. Але водгукі вельмі змяшаныя. Там 56-62%, там вельмі змяшаныя водгукі. Просто она візуальна, ну, прям моцная. Нават калі тэкст не вельмі ўдалы, калі там не супер у графаманію уходзіць, а людзі кажуць, што тэкста якраз-такі мала. І тое, што я бачу па гэтых самых, па візуалу, там не толькі шмат тэкста накідваюць. Там неяк беларусы прабягалі. Гэтага я не чуў нават. Руволі, падаецца, проста сам па сабе там неяк існуе. Куратор з дзярдэпу ў стыме? Не. Куратор стымоўскі. Украінскі. Ось яны звычайна адзначаюць розныя расійскія гульні. Мне падавалася, што калі на Reddit мне яе прапанавала, там былі All Cat. Не, Руволі не All Cat. Это 100%. Не, пачакай-ка, All Cat. All Cat гэта паблішер. Ага. All Cat гэта паблішер. А я не ведаў. Толькі гульня не расійская, ну, не расійская, наколькі я ведаю. Усё роўна. Ну, тыпу, All Cat, так, але выдавец можа быць хто заўгодна. Emotion Spark Studio. Для меня информации по Emotion Spark Studio нема. Вось. Выдавец All Cat Games. Это правда. Так. Але студыя на Кіпры, ну, карацей, адрес у Сербіі распрацоўкі. Ну, незразумела, карацей. Мутненько. Мутненько чат, карацей. Добра, тады скіпаем можна. Раз і міксаваныя, і гэтае самае, можна скіпаць спакойна. Так, давайте униз спуститься, так? Унизе нечто будет. Я прям скипну уже, потому что я... Ну, это самое... Может быть, коли-нибудь... А что? А я не могу? Телефон-то, боже мой. You pick up the phone. The handset vibrates before you even finish speaking the word. The device connected to your phone base splits it into 257,000 encrypted. Вы поднимаете телефоны, и ты поднимаешь телефон, и ты это самое трубка дрожит в твоей руце. Так. Вітаю. Перед тым, як у тебе ўвогуле атрымліваецца скончыць гэтае слово, прылада прамацаваная да твайго телефона, да базы твоего телефона разлетается у 256 тысяч зашифрованных фрагментов. Магічная скрынка. Самое як это, крутое досягнение тэхнічнага офіса аператыўнікаў. Паўз света адсюль знаёмы голас разваливается у набор нумараў у дакладную колькасць фрагментаў перад тым як сабрацца зноў каля твайго вуха. Кляска, скажи мне, што у цябе добрыя навіны. Это голас твайго кантралёра. Яна чакае твайго яна чакае твайго двайніка. Калі ласка, давай не расчаруем яе. Мы можем паспрабаваць прыкінуцца псевдаподам. Усё адно мусіць пазначацца куратарам як расійская. Куратар павінны рукамі адзначаць гэта ўсё. Ён не адзначае студыі. Куратар у стыме можа адзначаць толькі гульні, без розніцы якія гэта самае. Вось. Ну, так яна працуе. Калі ў складзе кампаніі ёсць расейцы, але кампанія не расійская, таксама скіп.
Хутчэй не, ну тыпу гэта ўжо ў далёкую, ну тыпу я не ведаю, гэта залежыць ад вашай матывацыі, тыпу моя матывацыя, каб грошыкі тут не туды не шлі, разумееце, наколькі я гэта магу. Вось вельмі добра, ладно, я сваім меркаваннем пра сябе пратрымаю. Давайте карцей я згарну гэтую тэму, таму што кажу, давайте атрымаць стрым зручным для тых, хто ў Беларусі знаходзіцца ў першую чаргу. Ось. Стрым, каб можна было ў любы момант уключыць хоць на вялікім тэлевізары і можна было бы спакойна размаўляць на такую тэму і ну глядзець. Добра, давайте паспрабуем неяк да такога імкнуцца. Ось, каб не было такого, што потом праблема ў кагосьці з гэтага. Так, перплексіці кажа, што студыя сербская, але яны давалі адказы ў тым ліку па-расейску, і не, там магчыма там ёсць расейцы. Не, там 100% расейцы. Пытанне просто сайт студыі максімальна просто мінімалістычны, там, 5 строк напісана, ну, там строк 10 напісана, і быццам бы сайт прыехаў з 90-х 10. Давайте прикинемся псевдоподом. Оператор Каскейд, у тебя трымалася пауза. У тебя штосьці з голосом. У тебя у яе голос такі же, як ты, якім ты яе запомніла. Перестать прикидываться. Это был тест. Я хотела проверить, и ты мне все еще познаешь. Неприемно, что я пройшла его, але псевдопод. Калі ласка, няхай псевдопод размов подключится. Ты глядишь на человека, які ляжыць тварам у подлогу. Слімаковы шлях высохшай сліны бачны на баку яго рта. Ты адчуваеш, што твой мозг пачынае круціцца 3-5 тысяч абаротаў у хвіліну. Так. Добра, давайте расказваць пра праблему. Штосьці з ім не так. Ён дыхае, але не адказвае. Нават горш, чым я не магу гэта патлумачыць. На імгненне ніхто нічога не кажа. Няма ніякага гука. Акрамя гуку крыві ў тваіх вушах і электрастатыкі на такім доўгім спалучэнні. Яго занулілі? Азначае, прыбралі, забілі, зрабілі непрацоўным. Мова дыстанцыі. Кавалак этого самого коттон, забыўся. Бавоўны, каб прыцішыць страх. Так. Вось гэта, вось у гэтыя моманты мне падабаецца гэты тэкст. Тыпу, адбываецца нешта, напружаная сітуацыя, гэта трылер, тыпу, шпіёнскі трылер, гэта круто. Вось калі гэта ідзе нармальна, просто калі ў гэтую тэму ўрываецца нейкі не своечасовы жарт, калі гульня спрабуе жартаваць і пры гэтым яшчэ і не ўдала жартаваць, тут тонкая патрэбна умець. Ну, карацей, там трошкі дзіўная хрень з тым чалам, мы спробуем размаўляць з ім, але гэта настолькі не пасуе стылю. У мяне куратор пазначае такія гульні і піша, што выдавец расійскі. Я кажу, што куратор пазначае, просто гэта ўсё роўна сядзіць чалавек. Тыпу, сядзіць чалавек, сядзіць пазначае. То бок, калі чалавек не пазначыў, прапусціў штосьці, то, ну, прапусціў. То бок, гэта просто чалавечая памылка. Так. У яго быў чысты дыск у музычным прайгравальніку. Вельмі дзіўна. Навошта яму слухаць чысты дыск? Штосьці з ім не так, не зусім чалавечае. Магчыма, дэфект нейкі. Я не магу зразумець, як гэта можа быць звязана са станам псевдапода.
Я знайшла картку тэлефоннай лініі ў яго кішэні, але не было ніякага нумара. Это не шмат нам дапаможа. Што яшчэ? Так. На ім няма штаноў. Нагавіць. Мне нагавіць, я не ведаю, ці гэта неяк звязана. Ты што, хочаш сказаць, што ён паў на нешта аўтаэратычнае знішчэнне? Цунамі самакахання. Вось гэта добра. Тыпу, так, трапляе ў настрой гульні. Блин, я реально, мне падаецца, мне гульня выбіла літаральна адным неўдалым дыялогам, там і ўсё, далей зараз зноў на рэйкі вяртаецца. У мяне няма ніякай ідэі. Мы нікуды не трапім з гэтым. Я спытаю што-небудзь яшчэ. Ці твой двойнік быў знішчаны, занулены? Ты павінна сказаць гэтае слово. Яна не можа пакінуць вызначэнне сабе. Калі ты гэта скажаш, не будзе шляху назад. Падзеі панясуць цябе далей. Ён усё яшчэ можа быць там, дзесьці. Каскейд, твой двойнік, яго занулілі ці не? Я не ведаю. Давайте так. Не, гэта не пра All Cat Games, гэта пра зараз студыя. Emotions Park Studio. Там Сербія, два адресы указаны, Кіпр і Сербія. Так, усё, няма ў нас карце яго. Мне цікава, што з гэтага. Няўжо нашы ворагі ўжо раскрылі нас, альбо гэта яшчэ адзін дзень, просто яшчэ адзін у Basement Massage Parlor of Spy Services. Ну, карацей, просто неўдалы выпадак. Максимальная anxiety. Мы набираем стресс і за гэтага зніжаем нейкі сваіх параметраў. Назаўжды, так? Давайте спакойно гэта. І там карткі такія, типу, штампаваныя карткі. Блин, мне падабаецца гэта сістэма. Гэта неблага. Так, а можна я неяк паназіраць, дзе ў якім стане? То бок я зараз згубіў, і бачыце, у меня тут ёсць дзве. А што гэта значыць? То бок я максимум магу дзве згубіць. Я не магу потым яе карыстаць. Я губляю здольнасці, я паляпшаю іх, і ў той жа момант стресс набіраецца, але не лечыцца. Увесь стресс, які вы набіраеце, ён набіраецца, накапліваецца, вы абіраеце, што вы будзеце губляць. Гэта вельмі напружваючы, геймплейна, гэта спіраль тыпу уніз. Чым далей вы гуляеце, тым, калі вы не зарабляеце досыць дастаткова, каб перабіваць вось гэты стресс, які вы набіраеце, то становіцца горш і горш з часам. Каманда распрацоўкі Emotions Park Studio у Сербіі і Another Angle Games у Польшчы. Ну вось, карацей, тут мне падаецца, таму яно не адзначана. Распрацоўшчыкі так-то не расейцы, а дзве студыі. Просто што, я так разумею, выдавец гэта па сутнасці па заказу выдаўца All Cat Games. Так што, ну, вам вырашаць. AKA the Freezer. Так, блин, я не прочитал. Мяне подвесить за ноги. Для тебя это значит вяртанне у это самое спадарожнічаючы будынак нумар Б. Ну, Б будынак. Так, я таксама яшчэ і называюць халадзільнікам, тое, куды нас вярнуць. У нас толькі адтуль дасталі. Там, дзе старыя, бескарысныя і
дыскрэдытаваўшы сябе, застаюцца, пакуль яны не памруць альбо не памруць ад адчаю. The freezer. Shiver. Resist. Што бы не здарылася, гэта ўжо здарылася. That your way of telling me to fuck off? You haven't even got the assignment. Это твой спосаб сказаць мне ідзі нахер. Ты нават не атрымала ад мяне сваё заданне. Gang taking heavy incoming fire here. Not sure how long we can hold out. Добра. Ну, ситуація такая сабе. Ну, давай-ка послухаем контролер. Listen to me. This assignment is over. Effective. Слухай, гэтае заданне скончылася пачынаючыся ад гэтага момента. Типу, ну, яно скончана. Constance. She's one of ours. Let her deal with Pseudopod. Жанчына ўнізе, Канстанцыя, яна адна з нашых. Няхай яна разберацца з псеўдаподам. Middle-aged woman. Правалена заданне нават не пачаўшыся. Аперацыя згортаваецца, нас адпраўляюць у халадзільнік і ўсё. Кабзда. Пачакай, новы стрым, так, ужо пятніца. Ужо наступны дзень, ужо новы стрым. Не, насамрэч абарваўся Twitch і OBS, ну, сувязь не ведаю чаму. Emotions Park Studio, што? Я пропусціў. Дык Emotions Park Studio гэта студыя All Cat Games. Так, пачакай. Ну... Окей. Занулілі кожны час, здаецца, што маецца на ўвазе, што яго дротамі далучылі да зямлі. Не. Занулілі Zeroed Out. Ну так яны падпісалі сделкі, гэта могуць быць усё роўна наёмныя. Но па сутнасці All Cat Games наняла іх. Так што тут у любым выпадку такое. Лухта, гэта збіццё стрыка за паганы жарт. Дарэчы, я не ведаю, як са стрыкам працуе. Яна рэальна можа, уся гэтая хрень можа збіць стрык. Просто за таго, што Twitch нейкую хрень выкінуў. Паслухаў акцэнту ў відосах. Дык я кажу, не варта гэты самы. Ну, тут сітуацыя такая, All Cat Games наняла 2 студыі для выканання працы, якую яны заказалі. Тыпу, маральны бок вам вызначаць. Просто вось такая інфармацыя. Тыпу, на якой мяжы, дзе яно знаходзіцца, гэта ўжо... Яно ў шэрай зоне для мяне, але я скіпну. Яна таго руволей цікава выглядае візуальна. Але скарг на яе, ну, хапае, тыпу, па якасці. Паглядзім, як людзі ўспрымуць Zero Parades, таму што, мне падаецца, не вельмі ўспрымуць. Мне падаецца, вось толькі за гэтых дыялог, за таго дыялога, які мне не спадабаўся. Грошы ўсё роўна праз выдаўца будуць ісці. Так. Я кажу, давайте, ну, не паглыбляцца, таму што я пачну выказваць сваё меркаванне, я яго лепей пры сабе пратрымаю, добра? Пратрымаем стрым, зноў жа, зручным для тых, хто ў Беларусі. Гэта, дарэчы, адна з прычын, чаму чата на экране звычайна няма. Так. Па-па-па-па-пам. Мы ведаем, што жанчына можа пазбавіцца ад псеўдапода таго, што з ім засталася. Што наконт мяне? Ты трапіш на наступны аэрацягнік з горада. That numberless phone line may be worth investigating. Perhaps the room contains other leads as well. Exert. Вось гэта цікава, што за яно. Што за Exert? Вось я гэтую сістэму так і не зразумеў. Што мы тут робім? Спрабуем. Малаверагодна, што прайду. Так, правалю зараз. Не, вы пачакайце, прайшоў.
You've been out of action for 5 years. Тебе зняли з працы на 5 гадоў. In theatre. Опера, ну, аператыўнікі не вельмі хацелі бы адпраўляць цябе зноў у тэатр, ну, тэатр дзеянняў, так? Акрамя таго выпадка, калі хтосьці з маіх старых знаёмых пагрукаў. Half a moment's hesitation. З гэтага... Where'd you get that idea? З чаго ты вырашыла? Не адмова, працягвай. Калі яны выцягнулі мяне з халадзільніка, гэта значыць, што яны запыталі мяне асабіста. A highly original thesis. Also, Вельмі арыгінальны тэзіс, але вельмі неважны зараз. there should still be flights departing for Super. Павінны быць палёты, ну, трамваі, якія адпраўляючыся з тэрыторыі суперблока. Упэўніся, што ты будзеш на адным з іх. Толькі это быў Мэл. It was no one. A ghost in the wild. Нікога не было. Assignment's over. Прывід. Заданне скончана. Даберэся да наступнага цягніка. Добра. If what you're saying Я склусіў, што збіраюся, не збіраюся ні на які аэрацягнік. zero doubt. A click. Добра, паехалі. Чат, нават не гледзячы на тое, што збіраемся там уніз спусціцца. Давайте уніз спусцімся ўсё ж такі. Я там не паспяваю ні халеры, але я ўжо і стрым скончваць буду. Дадатковая дэмка ніякая глядзець не будзем. Блин, тут яшчэ і фотоледі. Так. Хопіць, ты ў чорным спісе. Са сваімі мелкімі гульнямі адпраўляюся куды-небудзь яшчэ. Спокойней. Я просто хотел бы проявить некие фотографии. Я не збираюся забрать вашу цнотливость. Женщина, якую вы сустрэлі, калі заходзілі, яна кіруе крам, ну, по типу фотографій, фотошоп, ну, карацей, крамай фоток, ну, не ведаю, фотоателье, вось, фотоателье. І як трымаю ваше прыкрыццё. Чалавека вы не ведаеце. У яго дзіўная камера, прафесіянальная, не звычайная. Ну, не для звычайнага карыстання. Няўжо гэтая бедная дзяўчынка не ведае, што ты ўвогуле збіраешся рабіць? У цябе дзіўная фантазія. Маленькае фото не павінна лічыцца як крайм, крыміналітэт. Зноў PDF-ы пайшлі. Гэта не тое, каб зараджаная руля альбо штосьці такое. Зараджаная руля, слова зараджаная руля прымушае ваши валасы уздыбіцца. Жанчына хутка глядзіць на цябе, ёй патрэбна дапамога. Это не твой конфликт, не трэба ўмешвацца. Што тут адбываецца? Stark realities that prevent me from pursuing my interests. Also racism, maybe. Што тут пачалося? Усяго гадзіну пастрыміў, ну так. Emotion Spark, All Cat, My Games, Mail.ru Group. Ну так. Ну типу All Cat і увесь геймдев зараз у Росії прив'язаний до Mail.ru. Mail.ru Group там просто абсолютно усім керує. Абсолютно усім керує. Там, ну типу, може бути мелкі інді супер чели. І все. Вітаю, Мітай Горі. Твіч, курча. Ось хто його питав розпосилку робити? Ну, не треба, так. Яна валодае акцыямі Adobe Photoshop, калі яны ўжылі і лупнявую сістэму падпісак. Што? Ты ў сэнсе Photoshop у гэтым сэнсе, пра гэта жарт. На вуліцу яшчэ можна выйсці. Я думаю, што мы ўжо будзем скончваць дыялог. Мы яго ведаем. Шанец 41%. Дрэнны результат, правал.
Не, ну блін, ну ми реально, мені потрібно вже бігчи. Ми вже покриху починаємо затримлюватися. Так, нідзе. Ты ніколі не бачила гэтага чалавека. Але гэта не значит, что он не бачыў цябе. Хоць тут выйсці на улицу. Добра. Што? Ён глядзіць на цябе агрэсіўна. Яна, магчыма, яшчэ адна ахвяра твайго стрит-арта. Адкуль ты мяне ведаеш? Full spectrum question. Гэта які вельмі складанае пытанне. Think photochemicals with this confused woman. Магчыма, ты надыхалася хімікатаў разам з гэтай заблытаўшыйся жанчынай. Так. Неспакойныя вочы, паводзіны ухіляючыся паводзіны, да, неважна ўжо. Так. Магчыма, ён і не зануліў твайго двайніка, але ты ўпэўнена, што такое ён мог бы такое зрабіць. Very well. Photo 24 can have this round. Thank you for this extreme stress I'll now carry through my day. Добра. Ён яшчэ раз на нас глядзіць перад тым, як сысці. Давайте на вулічку выйдзем. Тыпу, гэта клон? Не, гэта не клон. Мы пра Руволей размаўляем. Руволей клон Disco Elysium, але гэта не Zero Parades. Гэта заумаўская гульня ад той жа студыі, што і рабіла Disco Elysium, але, скажем так, это ўжо не тая студыя, зусім не тая. Конкретно зараз мы гуляем у Zero Parades. Zero Parades гэта тое ж самае, што зрабілі, ну, той же самы заум, што і рабіў. Той же, але не той же самы заум, што рабіў Disco Elysium. Агучкі не хапае шмат у якіх дыалогах таксама. Але зноў жа, у Disco Elysium у пачатку не было ніякай агучкі, нагадваю. Для тых, хто не ведаў, агучкі не было у першай версіі Disco Elysium. Праз год толькі дадалі, таму што яна стрэльнула. Про які такія там он фоткі цікавых казаў. Так, з-за таго, што я працую на оперу, гэта не значыць, што я нейкі там камуніст. Так, бюро аперантаў, гэта павінна быць зразумела, гэта шпіёнскі сервіс суперблока, таксама яшчэ вядомы як камуністы. Ну, карацей, камуністычны блок, суперблок. І хто это такая? Так, бізнесменша, модель Petit Bourgeois, маленькая прадстаўніца мелкай буржуазіі. Ну так, з камуністамі яна, па ідэі, не павінна ладзіць. А навошта ты працуеш з камуністамі? Для дрыжыкаў, для чуванняў, вядома. Так. Яна дала нам грошыкі. Чачинг. Давайте я просто выходжу з гэтага дыалога. Адвёртку яшчэ дала. Яна не ведае, што з псеўдападом штосьці здарылася. Дзе твой двайнік зараз знаходзіцца? Я не патрэбна ведаць ўсё таго, чаго вы не патрэбна ведаць. Распавесці ёй. Паглядзець для яе. Блін, я проста на вуліцу зараз пробую выбрацца. Я зараз нават не читаю. Просто прям не читаю. Просто скіпаем на вулічку выйдзем і паглядзім просто асяроддзе. Таму што ўжо прям трэба скончваць. Карацей, меркаванне на конт Zero Parades. Ну, па дэмцы. Вулчара, мы нешта канкрэтна хацелі пабачыць? Камера зум? Там нешта яшчэ. Нешта канкрэтнае? Не, нешта канкрэтнае. Я думаў, што нешта падзея нейкая адбудзецца. Тут паўсюль заблакаваная тэрыторыя. Увогуле паўсюль заблакаваная тэрыторыя. Я просто пробягуся по гораду. О, до речі, мапа.
Ось такая яна. Добра. Я што хацеў сказаць, карацей. Маё меркаванне наконт Zero Parades. Калі падабаюцца шпіёнскія трылеры, я думаю, яна можа быць неблагім шпіёнскім трылерам, калі такое падабаецца. Ось, можна, у прынцыпе, занурыцца сюды і паладзіць. Калі вы чакаеце тут Disco Elysium, лепей не, месцамі тэкст рэальна па адчуваннях для мяне асабіста. Гэта вельмі такая, не ведаю, месцамі графаманія, такая не вельмі ўдалая. Вось. Месцамі неблагі тэкст, то бок, ну, асноўнае пакуль тое, што звязана з асноўным сюжэтам, цікава. Просто мяне здзіўляе, што ёсць вельмі нейкі дзіўныя дыялогі і проста паданая інфармацыя нейкі дзіўна, калі гэта самы пачатак гульні, гэта літаральна другі дыялог у гульні і самы важны для сюжэта. І ён неяк ні аб чым. Вось гэта для мяне дзіўна, што такое ўвогуле прапушчана, таму што думаю, што далей будзе горш. У такіх гульнях яшчэ складана зрабіць добрую канцоўку. Disco Elysium вельмі, нават Disco Elysium на тонкага выходзіць у канцоўцы. Прям вельмі, тыпу, яна файная, усё складваецца, ўсё цікава, калі канцоўка атрымліваецца, але ў той жа момант гэта канцоўка, якая ледзь, тыпу, не спрэчная, скажем, яна не спрэчная, яна, скажем так, яна добра завяршае гульню, у якой складана гэта патлумачка. Складаная канцоўка ў Disco Elysium. Яна вельмі залежыць ад таго, што вы рабілі, але яна не мае нейкага там прям напрамку, альбо там гіганцкай змены, неважна, як вы праходзілі. То бок глобальная канцоўка будзе плюс-мінус тая ж самая. Вось, ну, акрамя вашага гейм-овера, вядома. Вось. І як бы на падзеі ў сусвеце вы не уплываеце ў выніку, але скончваеце як бы гісторыю, гэта адчуваеце як канец кіно хутчэй, чым канец прям гульні. Просто кіно, якім падсумавалі тое, што вы зрабілі. Вельмі ўдала падсумавалі, вельмі цікавымі дыялогамі падсумавалі, там жарты на гэтым пабудаваны. Гэта файная канцоўка пад тэкставую гульню. Вось, просто калі вы робіце шпіёнскі трылер, тут важна падзеі, якія вы, ну, на якія вы ўплываеце, што по тыпу чым загадка, вось, ну, разгадка загадак як бы з'яўляецца вельмі важнай дэталю, і адказы на нейкія вось гэта утрымліванне напружанасці, гэта вельмі цікава, гэта можа працаваць. Адзінае, што калі яны сканцэнтраваныя былі на графаманіі, то камон, што тады з галоўнымі паваротамі ў сюжэце, гэта цікава. Ну, типу, гэта будзе працаваць ці не будзе. Тут няма музыкі. Так, не хапае крутой музыкі. З музыкай неяк зусім сумна, шчыра. Гэта даволі дзіўна. Ты казаў, што Disco Elysium спачатку называўся інакш, а не One Parade часам. Можа быць, я не ведаю, я не памятаю дакладна як. Так, паглядзеў запіс Дыгера і хачу сказаць, што расчараваны ў майстэрстве Стурмера. Усё пока. Ну, вы бачили, так, ви бачите, як атрымалася. Я паспрабаваў. Добренька, чат. Я скажу так, што, карацей, Zero Parades можа атрымацца плюс-мінус неблагой гульнёй, але, ну, не варта было бы чакаць Disco Elysium. Я трошки нават з нізкімі чаканнямі я трошки расчараваны ў гульне. Дэмка не натхняе. Дэмка мяне не зацягнула. Калі і я ведаю, што хутчэй за ўсё поўная гульня адрознівацца будзе незначна, то бок, ну, можа быць, штосьці прычэшуць, я бы глядзеў такое. Вось. Калі вы не гулялі ў Disco Elysium, пагуляйце ў Disco Elysium, тым больш, што беларусы заўтра ёсць. Вось. Калі вам падабаюцца супер шпіёнскія трылеры, то паспрабуйце занурыцца, гэта будзе шпіёнская гісторыя, але не ўпэўнены, што яна прям добра раскрыецца і вам спадабаецца. Я не ўпэўнены. Дыпламатычна сказаць, гульня гаўно. Яна мае намаганне, ну, тыпу, яна намагаецца. Гэта не хрень. Тыпу, вы ў дрэннай гульні тады не гулялі, калі вы лічыце, што гэта гаўно. Вось. Ёсць рэальна дрэнныя гульні. Гэта слаба проста, гэта проста слаба. Ну, тыпу, на мой погляд. Зноў жа, у гульне пра тэкст месцамі тэкст слабаваты. Але я здзіўлены, што Disco Elysium існуе. Шчыра, я скажу, што я здзіўлены, што існуе такая гульня, як Disco Elysium. Там немагчымая штука. Добренька. Дарэчы, што цікава, меню выглядае, хутчэй, як камера такая.
мясцовае. Ну, типу, тут камеры і вось увогуле дызайн, а мы хутчэй быццам за намі з камеры назіраюць. Вось такое ёсць. No truth for the Furies. Так. Так, вось называлася, назва арыгінальная дыска-Elysium была No Truth for the Furies. Гэта у прадмове пачынаецца, з гэтага верша пачынаецца гульня. Так, пам, давайте я вас буду перадаваць. Я гляджу, хто у нас чым займаецца. А нікога няма. Мне нават няма каму его закінуць. Ну, добренько. Завтра важная арганізацыйная штука. Завтра розыгрыш ключика. Дарэчы, і паведамленне адчапілася яшчэ. Дзякуючы таму, што стрым перазапусціўся, адвалілася паведамленне. Карацей, завтра розыгрыш ключа на Mio Memories in Orbit. Калі вы ждаце запісацца, у вас все яшчэ ёсць магчымасць, і будзе магчымасць яшчэ заўтра да 12:00 па Польшы. У вас ўсё яшчэ будзе як бы момант. Для таго, каб запісацца, патрэбна проста ў чаце увесці каманду ключ, клічнік key альбо клічнік ключ. Просто пішыце, я зараз прадэманструю, потым сваё імя можа адтуль прыбяру. Вось я ў чат напісаў. Я потым сваё імя выкіну адтуль. Вось такое. На гэтым я з вами развітваюся. Я жадаю вам добрага дня. Мы з вами побачимся заўтра на Divinity Original Sin 2. Правильно же? Я Divinity перамагла. Так, Divinity. І будем круціць, глядзець, хто атрымае ключик. Пажадана, каб вы прысутнічалі, калі вы запісаліся, раю вам прысутнічаць на розыгрышы. Калі не атрымаецца, я яшчэ пару стрымоў патрымаю ключик пры сабе. Вось, буду вылаўліваць таго, хто перамог, а калі не атрымаецца, то, ну, уж вы бачце. Вось. Добренька. Жадаю вам добрага дня. Да пабачэння.